Добрый вечар. Зараз глядзім. Ёсць. І гульня ўсё яшчэ сломаная. Ну, добра, зараз управляю. У нас сёння Darkest Dungeon, якая любіць чамусьці складвацца пры захопе у паменшаны варыянт. Дайце-ка мне зараз это выправіць. Ёсць. На месцы. Я толькі думаю, што зноў будзе такая праблема, што мыш будзе трошкі ў баку. Так? І не так, я не бачу зараз. Ну так, мышка невядома дзе. Насамрэч не там яна. Дзіўна. Дзіўная гульня. Што з ёй не так з захопам, я не разумею. Пры гэтым, глядзіце, зараз яна ў самым вуглы? Не... Што? Неяк вельмі дзіўна. Я думаю, блин, а можна я неяк это выпраўлю? Бум-бум-бум. Якія ў мяне могуць быць ідэі, як я могу гэта выправіць? Зараз будзе скакаць экран, не здзіўляйцеся. Добрый вечар. Так, вітаю. Не, неяк не тое. Наш маёнтак трошки лезе невядома куды. Яна чамусьці, яна быццам бы не гуляецца ў поўным пашырэнні. Нешта такое з ёй адбываецца. І таму вось такая хрень адбываецца. Давайте-ка. Чаму мы... Усё? Яна у меня... Зараз яна мою мыш увогуле не чапляе. Давайте запускаю яе. О, атрымалася. Налады. Графіка. Пашырэнне. У меня ёсць эффект размыцця. Поўны экран. Давайте паспрабуем не поўны экран, а вось так зрабіць. Перезагрузіце гульню. Я паспрабую не ў поўным экране пагуляць. Зараз я яшчэ... Я літаральна з працы, таму трошки затрымка і налады не зрабіў, не паспеў усё. Зараз гульня робіць нешта яшчэ больш дзіўнае. Гульня, што ты робіш? Так, выпраўляем. Дзякуй вялікі, бо я сёння ў пачатку стрыма узгадаў, што трэба было табе напісаць. Дзякуй вялікі. Так, гэта складана аб'ясніць, але вось, ну яно так. І мне б хоць арыгінальны ангельскі варыянт у такім выпадку, а так я, атрымліваецца, застаюся без нейкіх перакладаў. Вось. Зразумеў, чаму гэта? Можа ўжо... Ну, я не ўпэўнены дакладна, у чым праблема. Я разумею, як гэта прыкладна працуе, і... Ну, я не ведаю, ці ёсць магчымасць выправіць. Не абавязковы пераклад, хоць бы арыгінал. Ну, вось, напрыклад, у мяне. Ну што захоп? Не, ўсё. Захоп усё роўна дзесьці невядома дзе. Налады. Графіка. Чамусьці ў гульні два пашырэнні. Адно пашырэнне... Затое зараз мыш там, дзе патрэбна, так? Так, яна ўсё роўна не там, дзе патрэбна. Што ты будзеш рабіць, а? Зараз я гляджу на экран. Ну так, яна невядома куды ўлятае. А што, калі я пашырэнне менш пастаўлю? Я настолькі жадаю гэта выправіць неяк. Апошняя спроба, калі не будзе працаваць, то халера ўжо з ім будзем гуляцца, як гуляецца. Без розніцы, што тут у галоўным меню, галоўнае, што ў гульне ў самой. Таму што я свой захоп правяраў якраз такі на гульні, ну, упершыню, калі я запускаў, я не мог зразумець, чым мая праблема. А праблема мая была ў тым, што якраз такі захоп я правяраў на галоўным меню.
Воу! Вось яно ў чым прыкал DS. Карацей, зараз я зменшыў пашырэнне, і гэтай гульня добра адаптавана якраз такі пад колькі там? 1920 на 1080. І пры захопе тады ўсё ў парадку. Это адбываецца таму, што беларуская лакалізацыя не замяняе нейкую пэўную лакалізацыю, знаходзіцца асобна. Ага, окей. А ці можна пракідваць неяк па тыпу, каб выкарыстоўвалась іншая лакалізацыя, калі няма тэмплейта? Ну, я не ўпэўнены, я так, разважанне. Давайте пакрыху пагружацца у тое, што ў нас ёсць. Я ў дапаўненне няма лакалізацыі з ID Беларус. Ага. Зразумеў. Мае сэнс. Я ўсё яшчэ думаю, што гэта было лепшае рашэнне, хоць яно больш складанае, дадаваць гэта як асабістую сваю лакалізацыю, а не замяняць існуючую. Вось гэта ўсё яшчэ, на мой погляд, добрае рашэнне, таму што тады яго можна, каб яны дазвалялі нармальна мадыфікаваць сваю гульню, гэта было б увогуле ідэальна. Так. У нас у папярэднія разы у нас шмат загінула, у нас не хапае каманды нармальнай зараз, каб сабраць, і тыя персанажы, якія мне траплялі, я з іх не ведаю, як з іх сабраць хоць прыкладна нармальную каманду. Так, шукальні рабаўніца магіл. У цябе ёсць нешта на лячэнне? У нас самая асноўная праблема, што ў нас не хапае самага простага персанажа, весталак, якія могуць проста лячыцца. Вітаю, Рэгана. Я ж так з каманду не збяру. Ну, што я мне з гэтым рабіць? Ну, давайте так. Я возьму зараз сабе. На дадзены момант раю гуляць у ванільную версію без дапаўненняў і модаў з новымі радкамі. А як я магу? А ці магу я? Мне просто настолькі запоратае праходжанне, што я нават не ведаю. Мы не настолькі далёка прасунуліся. Можа, давайте новыя стварым, новы маёнтачак. Новы ліст. Усе. Мне патрэбна ўсё адключыць, так? Каб яно было ўсё ў парадку. Любое з гэтага, гэта ўсё дрэнна. Прадмесце вось ёсць нейкае. Проста яно напісана пераклад у яго, і адчуваецца, што зараз будзе пераклад. Самабічавальніка можна пакінуць. І прадмесце з ім, мне падаецца, з ім таксама будзе нармальна. Магчыма. Ну, давай паглядзім. І чаму б зараз не праверыць, мне падаецца, ідэальны момант. Ёсць. Выбар кампаніі найзмрачнейшы. Так. У мяне тут усяго. Ой, блин, назва. Блин. Ну і ладно. Нічого, мы ўжо бачылі гэта. Мо папрасцей? Не. Эй, я ж змяняў. Можа, у туторыяле. Не, ўсё нормально. Папрасцей, не. У гэтым сэнс Darkest Dungeon. Пакуты. Это гульня пра гэта. Так. А перцам потым аддувацца. Ну, вось. Раней жа не было складанасці гэтай. Ну, падвышэння і падніжэння. І мне падаецца, была толькі адна. Не змяняецца ў туторыяле. Ну і халера з ім. Мне падаецца, распрацоўшчыкі, ну, літаральна вучыліся рабіць гульні на гэтай першай частцы. Я дакладна не ведаю. Мне падаецца, іх студыя літаральна была арганізавана ў пачатку вось дзеля гэтага. Яна ж такая даволі індзі. Это мы ўжо ўсё ведаем. Забіраем нашы грошыкі. Аглядаем, што ў нас тут ляжыць. Так, у нас было нешта, вось, пастраляць адразу.
Так, у нас будзе план такі. Зараз я спрабую трошкі быць больш асцярожным, але нічога не абяцаю. Бярэм больш персанажаў з лячэннем. У папярэдні раз гэта была памылка, не браць дастаткова лячэння. Я нават адзін заход зрабіў увогуле без персанажаў, якія могуць лячыцца. Гэта дрэнна. Мне не спадабалася. Так, ёсць нешта. Так, тут ёсць аглушэнне. Давайте аглушэнне паспрабуем. Таму што калі аглушым яго, ён проста прапусціць свой ход, а гэта значыць, што мы атрымаем менш пашкоджанняў. Оп. Ёсць. Вярнуцца ў паселішча, працягнуць паход. Працягнем паход, таму што тут ёсць куфар. І там пастка. І мы атруту яшчэ. Мы нейкае... Што мы там атрымалі? Сабе хваробу нейкую? Не? Не атрымалі. Усё добра, мы цэлыя. Ну што, пайшлі да хаты. Пусціце нас у горад. Авантурыст гушчару. Урону ад стрэсу... Мінус 20% урону ад стрэсу ў гушчары. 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 Угу. Я бачу значна менш вось гэтых тэмплейтаў, мне падаецца, там шмат іх ўзнікала яшчэ з самага пачатку. Трошкі збівала тэмп гульні. Аглядаем усё, фурманка качэўніка. Халера з ім пакуль не паляпшаем. Я разбяруся зноў па-новаму, як працуе гэтая гульня. Таму што я не ўпэўнены. Дыліжанс у папярэдні раз я ўзяў. Вось у нас шуканне крысталка і чумны доктар. Дыліжанс. У папярэдні раз я разагнаў колькасць персанажаў, якіх я буду атрымліваць у пачатку. Што такое казарма? Павялічвае памер спісу герояў. Мне ў пачатку гэта не вельмі патрэбна. Тут шмат неабходна яшчэ зрабіць некаторыя рэчы. Ну давайте тады, мне падаецца, ну вось гэта дакладна не патрэбна. Каваллі ўсё гэта ў нас зачынена. Рэсурсы у нас ёсць. Давайте возьмем ўсё ж такі, як і ў папярэдні раз, возьмем пашырэнне, таму што чым больш персанажаў прыходзіць, тым больш мы можам замяняць бясконца нам рэкрутаў. І як я зразумеў, мне вясталкі патрэбны проста як нішто больш. Так, без вясталак мы нікуды не пойдзем ужо. Ага, слоўнік. Аглушэнне абарона, скарачэнне ад абарона. Мне цікава было нейкія гісторыя пакут. Паспехі, ежа, жах, зброя, крыт. Добра. Было нешта, што я не ведаю. Гэта меткасць. Непрыкметнасць. ПЗ, скарачэнне пункты здароўя. Пункты здароўя, вось гэта мне было цікава. Бо я разумеў з кантэкста, што гэта здароўе, але як расшыфраваць не ўпэўнены быў. Так. Урон. Хуткасць. Ну і добра. Пам-пам-пам. Руіны у нас больш няма варыянтаў. Каманду нашу набірае. Дзе там наша каманда? Ты? Ну, падцюся. Робім выгляд, быццам бы мы толькі ўпершыню запусцілі гэтую гульню. Так, правильно? Ёй зручней змагацца, ну, на апошніх радках нешта такое, таму што, ну, яе навыкі такія сабе зараз трапілі. Ну, як ёсць. Што рабіць? Я на што я ў асноўным зараз гляджу? Ты не ведаў, як расшыфраваць, а я не ведаў, што напісаць замест points. Points складана. У мяне ж пункты канала.
Ось, поінты канала, ачкі канала, там яшчэ нешта 2-3 пераклады. Ну, перакладаць гэта такое. Я разумею пакуты. Так, ну што, добра, нармальна, нармальна, не памрэм. У папярэдні раз не памёрлі амаль, ну і ў гэты раз не памрэм. Так, лапата, рулёвачка наша. Мы возьмем ежы. З ежы у нас праблем не было. У нас была праблема з факеламі. Так, наконт фасолі. У мяне быў прынцып у пачатку стрымоў, каб кожны тыдзень было нейкае аднаўленне. Хоць нават якое вы не бачыце, але нейкі прагрэс каб у канала быў. У мяне ў апошні нешта 1,5-2 месяцы мяне так заваліла працай, што я увогуле нават і не думаю аб тым, каб нешта палепшыць, але ў мяне было вялікае жаданне гэта вось назваць пункты каналу, хоць такую невялічкую рэч зрабіць. І назва пакуль якая ну вось самая першая такая, на якую я арыентуюся больш за ўсё, гэта я жадаю зрабіць дайсікі. Я жадаю зрабіць ДНДшныя дайсікі, якія будуць, ну, вы будете збіраць дайсы. І яшчэ ў мяне ёсць жаданне зрабіць невялічкую гульню, міні-гульню з тым, як вы будете кідаць дайсы. З тым, што гэта можа быць альбо як узнагарода больш пунктаў на гульню, якую вы жадаеце, альбо нешта яшчэ якой-небудзь раптоўны эфект. Напрыклад, пакуль именно канкрэтна з раптоўным эфектам не ўпэўнены, а вось даволі проста гэта вы можете патраціць нейкую пэўную колькасць сваіх поінтаў і атрымаць больш альбо менш балаў на гульню, як вам пашанцуе. Увогуле не хапала нейкага гульнявога слоўнічка, нешта падобнае рабілі па ДНД, але там мала. Па ДНД ўвогуле, ну, у гульнях, якія маюць па тыпу сваю прыроду з настолак, з імі заўсёды складаней, таму што кожны тэрмін табе патрэбна падабраць не толькі пераклад, як удалы. Давайте, мне падаецца, майго набору хопіць. Так, мне падаецца, я ўсё па крыху ўсяго ўзяў. Пераклад тэрміналогіі гэта вельмі важная для настолак, таму што табе патрэбна абраць назву, якая не толькі падыходзіць як ідэальны пераклад, але яшчэ будзе лёгка запамінацца і быць непадобнай на іншыя тэрміны, каб гулец іх не блытаў. Гэта то, як робяцца гульні настольныя. Табе патрэбна абіраць назвы такія, якія будзе лёгка запомніць. Плюс яны будуць мець сэнс, нешта распавядаць аб тым, як гэтая механіка працуе. Плюс каб яе нельга было пераблытаць з іншай. То бок прамы пераклад немагчымы. Цудоўная ідэя. Так, яна мне падабаецца. Яна ў працэсе патрабуе ўжо месяца 4. Ось. Там я жадаў, ну, так як для гэтага трэба зрабіць тэхнічную частку, без тэхнічнай часткі гэта працаваць не будзе. Плюс я жадаў бы, каб дайс катаўся па экране, калі вы яго кінулі. Усё гэта накладае нейкія абмежаванні, то бок гэта не настолькі проста зрабіць, як зараз працуе гэтая сістэма. Ось. Гэта даволі складана, ну, эфект прыемны, але невялічкі. Вось, таму гэта такая штука, якая пакуль у распрацоўкі. А вось назваць поінты канала гэта не складана, але потым трапляе наступнае пытанне. Дзе ўзяць малюначак дайсіка? Ну, такі, які будзе, ну, мой па тыпу малюначак дайсіка, таму што я ж маляваць не ўмею. Вось. Шыі я на такія рэчы ўжо не жадаю выкарыстоўваць. Зусім, ну, я жадаю, каб такія рэчы былі споткаць. Неблагая ідэя так-то. Ці выкарыстаў я рыдлёўку? Я спадзяюся, ты рыдлёўку выкарыстаў, так? Ты ж не дурань, правільна? Я спадзяюся, он рыдлёўкай зараз раскапаў гэтую штуку. Сфоткаць неблагая ідэя. Вельмі неблагая ідэя. Ось. Там ужо далей узнікаюць невялічкія моманты. Ну, я проста тыя пытанні, якія задаваўся сабе за апошнім часам наконт гэтых узнагарод. З-за таго, што у ДНД увогуле, ну, ёсць традыцыя адзінкі і дваццаткі. Па тыпу за адзінку ты не атрымліваеш нічога, альбо ты атрымліваеш нават дэбаф нейкі, альбо нешта ідзе не так трошкі, так? Вось, я бы жадаў, каб яно працавала прыкладна так,
То бок вы, напрыклад, не атрымалі ніякіх поінтаў, напрыклад, узнагарода 1000, скажем так, альбо нешта вялікае па тыпу 5000, і вы ўкідваеце, і вы можете атрымаць нешта па тыпу як яна ў 10 разоў становіцца больш. Ну нешта такое па тыпу нейкая ўзнагарода, якая вартасць якой вельмі можа быць альбо вельмі высокай, альбо даволі нізкай, альбо увогуле калі адзінка выпадзе аніяк вы просто патрацілі. Вось, альбо можа просто ну вельмі нізкая, альбо вы можа нейкую просто жартоўную рэч атрымліваеце ўзамен. Ну вось такое тут вопрос пытання узнагароды, і я не жадаю просто забіраць у вас поінты. У мяне ніколі не было такога жадання. У мяне ёсць жаданне, каб вам было весела іх выкарыстоўваць. Вось такая думка. Вось, таму што ёсць яшчэ такі момант, што не ўсім цікава закідваць на гульні. Камусьці можа быць іншая інтэракцыя цікавая для поінтаў, і ну альбо просто няма ідэі на што закінуць па тыпу я не ведаю на якую гульню закінуць. Таму ёсць такі варыянт, што па тыпу калі вы трапляеце на адзінку, вы закідваеце на іншую гульню на рандомна абраную. Трапіла ў адзінку, закінуліся поінты, вашыя поінты закінуліся на гульню, якую вы не чакалі. Альбо можа можа адкульсьці просто нават прылетаць назва ў гульні, нешта такое. Гэта трэба прадумаць як ідэю до канца і толькі тады ўжо рабіць. Ось. Палез сквапна, блин. Пакінуў гэта, то бок ён адчыніў, не толькі адчыніў, а яшчэ і сябе забраў. Вось жа, блин. Крыжак. Забраў усё нашае. Ух. Так, нам лячэнне патрэбна? Патрэбна трошачкі. Давайте. Крыжаку, які крадзе нашыя рэчы. О, яшчэ і крыт. А ці гэта дае больш пашкоджанняў? Так, даволі шмат. 5 пашкоджанняў за раунд, ён сам там загіне. Крыжака крынжак. Зараз будзе. А ці ў які момант я магу гэта рабіць у гульне? Мне падаецца любы момант, калі мой ход, я магу... Ён цячэ крывёй, ды похрен, як мне можна яго назваць? Падаецца, што можна толькі ў горадзе. Ну, я зараз не бачу магчымасці такой. Назову, як будзе магчымасць. Вітаю, Робін Гоген. Кляты крынжак. Во, ёсць. Ну, прыгожа як. Вось гэтым святлом яшчэ застанем яго, і ён тады ўвогуле... Не застанем. Трэба больш канцэнтравацца на лячэнне за весталку. Бо гэта нейкая херня. Вось. Так што з узнагародамі ёсць ідэя, але ў кожнай ідэі ёсць, ну, па тыпу, хацелася б таксама зрабіць нешта, што я магу зрабіць, і гэта не будзе складана тэхнічна. Вось. Зараз узнагароды, яны максімальна проста працуюць у тэхнічным плане. Я літаральна іх зрабіў, ідэю я прадумваў па тыпу там месяц нешта, зрабіў, калі прадумана была ідэя, зрабіў яе за гадзінкі 3, наверное. Можа, нешта такое. Вельмі невялічкі час. Так, тут ключик можна выкарыстаць. Оп. Што ў нас яшчэ засталося? У нас мэта даследаваць 90% пакояў. Мы абыдзем літаральна ўсе па магчымасці. Атрад Мары, 2 весталкі хілкі і 2 крынжака. Эй, пастка, адкуль узялася? Мы зараз дакладна будзем карыстацца гэтымі. Весталка увесь час зараз будзе занимацца толькі тым, што будзе нас лячыць. Ды што ты будзеш рабіць? Бясконцыя пасткі. І вось яна, наша трапнасць. Ідэальная.
Так што так, вось гэтая дайс, пра які я гавару, то там тэхнічна атрымліваецца адразу падымаецца шмат пытанняў. Вау, крыт на 10 яшчэ. Чмурэць. Крыт на 11 ужо мне пашкоджанняў. Мгм. Так. Палячыцца. Ёсць. Я спадзяюся, наша пані Весталка, я не ўпэўнены, куды націск ставіць, што з ёй усё будзе ў парадку, нягледзячы на тое, што яе дакладна крынжак сурочыў. Хто яшчэ мог сурочыць, правильно? О, крыты. Весталка ўжо 2 крыта выдала. Кайфы. Так, што тут такое? Мне падаецца, цвяты фонтану прыгожа на фонтан святога прызначэння. Лагічна выкарыстаць было бы святую ваду на яго, потому што ён святы фонтан святога прызначэння. Правильно? Са святой вадой. Палячылася. Кайфы. Так, пачакайце-ка, яшчэ адзін момант. Перад тым, як у нас пачнецца галасаванне, ну, галасаванне у нас працягваецца ўвесь тыдзень, але зараз я бянтэжуся, каб у мяне ёсць падазрэнне, што адваліліся ўзнагароды. Ну, па тыпу аўтаматычнае галасаванне адвалілася. Вясталка. Ага, дзякуй вялікі. У мяне ёсць меркаванне, што адвалілася галасаванне, таму спадзяюся, што яно канкрэтна канец галасавання. Вось гэты таймер, ён можа не вельмі добра спрацаваць. Трэба будзе сачыць. Тут ёсць нейкая цікавостка. Давайте прайдзёмся толькі да цікавосткі і назад. Ты, крынжак! Кляты крынжак! Яшчэ забраў з сабой. З мяне такі сабе прафесіянал Darkest Dungeon. Таму я думаю, гэта будзе апошні наш удалы паход. Калі ён будзе ўдалы ўвогуле. Да ты задзяўбаў, крынжак! Да ты што? Бесіш! Клептаманія. Мы яго пакладзем у бальнічку у першы жа момант, калі я гэта змагу. Навінкі проста яго будуць сабрам. Я яго адтуль не выпушчу. Кляты крынжак. Клептаманія ржак. Усё яшчэ працягваем паход, таму што мы не агледзелі яшчэ адзін пакой. А ў гэтым нічога і не было ўвогуле. Амаль усе нашы ўзнагароды забраў. Каб яго пыша-павукі патапталі. Так, атрута не спрацавала. Окей. Не-не-не-не-не. Лячыцца. Я спадзяюся, у наступным дыліжансе будзе таксама вясталка. Нам вясталачкі патрэбны. Калі так, хацеў сказаць, што калі ў яго атрымаецца трапіць, то он заб'е адразу дваіх. Трапіў ён, вядома. Трэба пераключацца нечым больш трапным кідацца.
О, патрута. Можна, ў прынцыпе, зараз сканцэнтравацца на вось гэты прыдворныя, касцяны прыдворны. У яго 3 здароўя, у яго будзе 4 пашкоджання на сваім ходзе. У гэтага таксама там 8 пашкоджанняў увогуле. Можам сканцэнтравацца проста на пярэдніх, і ўсё будзе ў нас добра. Гэты клептаман, у яго стрэса 0. Яму ачмурэнна зараз. І гэта значыць, што з-за таго, што ў яго добры настрой, ён будзе тым адным з тых, хто пойдзе ў наступны паход. І накрадзе яшчэ больш рэчаў. Нуль сумлення. Так. Сумленне ў яго нулявое. Цяжкія боты, незвычайныя. Плюс 40% супраціўлення перамяшчэнню. Плюс 20% абароны і мінус 2 хуткасці. Вау. Давайте яго дадзім нашаму вось гэтаму клептаману. Буты. Хуткасць мінус 1. А хто у нас яшчэ хуткі? У нас ёсць... Ну, я бы не... Ну, так, я бы яму пакінуў. Ладно, няхай будзе. Каб яго не перасоўвалі назад, таму што яму далёка ісці і... Ну, няхай будзе павольным. Ключ ёсць? Не, няма ключа. І змесціва. Гербы сабралі. Ну, мае віншаванні. Мы скончылі заход, і ніхто не памёр. Ты разумееш, што мне падаецца, яны тады... Я думаю, Дысмасу, каб ён на задак крыжака стукаў, калі той паспрабуе скрасці. Мне падаецца, яны пачнуць дамаўляцца паміж сабой і разам пачнуць красці. Палахлівасць. Мінус 5 атрапнасці. Рассыпанне. Мінус 5 урону навыкі далёкага... Ай, ну вас. Толькі пашкоджанне атрымліваюць. Так. Цырк прыехаў. Халера з ім. Так. Тут у нас... вось абацтва. Стрэс. Трэба ад яго пазбаўляцца, але перад гэтым мы павінны паглядзець, хто ў нас прыехаў з новых персанажаў. Ну, вы бачыце. Нечакана. Калі сыходзіць крывёй. 1. Бла-бла-бла. Крывацёкі. Дзякуй вялікай. Нам патрэбны персанаж, які можа палячыцца. Палячыць астатніх. Бо ў нас весталка, яна ўжо амаль на зрыве сваём маральным. Можа яшчэ сетку дыліжансаў павялічыць? Бо мы не вельмі можам ісці кудысьці без лячэння. У нас проста няма такіх варыянтаў. Ёсць вось арбалетчыца, якая можа лячыць. І мне падаецца, нам прыйдзецца яе браць. Снайперкі стрэл. Так, яна з апошняй пазіцыі можа нармальна страляць. Дэманаманія. Лічыць, што мае апантанасць дэманамі. Аўтаматонафобія. Плюс 20% урону ад стрэса супраць чалавека. Дзіўна. Аўтаматонафобія. Так это ж баязнь аўтаматонаў. Па тыпу... Окей. Забудзьце звяроў. Ну, добра. Вось яе мы дакладна бярем. Ой, не тое. Едота. Лігафобія. Плюс 20 урону ад стрэсу, калі паходня ніжэй за 26. І фобія бухты. Ага. Авантарст руін. Давайте яго яшчэ возьмем. Увогуле возьмем усіх траіх? Але хутчэй за ўсё кагосьці выкінем. Так, карчма у нас. Включэнне аднаўлення стрэсу. Вось гэтае палячэнне, мне падаецца, трэба браць у першую чаргу ўсім. Ну, па тыпу на ўсе гэтыя штукі. Што-то у нас. Абацтва. Давай у цябе што патрэбна? Гэтыя бюсты? Ну, давайте вось так возьмем. Каго можна...
Давайте, вясталочка у нас пойдзе адпачываць. Так, ты у нас крынжак. Давай. Крынжа... Ж адсутнічае. Крынгак вам падыдзе? Это відавочна, насамрэч гэта не людзі, а сінты, якіх таямнічы інстытут робіць ля Бостона. Я бачу аматара Fallouta 4. Так. Яна будзе у нас крынжак. А мне альтэрнатывы няма ж так. Ніякай літаркі. Ну так. Ну, крынгак будзе. Бо Ж не існуе тут. Чамусьці. Так. Што я яшчэ магу зрабіць? Гэта за заход атрымаў палову, чумны доктар атрымаў больш за палову. Я магу тэарэтычна дазволіць сабе, ну, калі такая тэндэнцыя пойдзе далей, то мы можам дазволіць сабе, ну, доктара трэба адправіць на адпачынак. Я зараз яшчэ ў карчме палепшу вось гэтую ячэйку на азартныя гульні. Каб больш стрэсу зняць. І з гэтай камбінацыі што мы можам забраць? У нас 2 апошніх месца вольныя, але персанажы у нас у асноўным бліжняга бою, мне падаецца тут. Так, ты у нас увогуле на ўсе пярэднія пазіцыі. А не, ён няблага будзе... толькі калі ён перакідваецца, яму важна быць на першых радках. Давайте-ка. Давай пагляджу. Ёсць. Так што можна. Давай, К. Вось. Поўнасцю каўка ёсць. Давай нават без узнагароды, раз уж такая справа. Пачакай-ка. Доктар Кутык у нас... Тая, хто лечыць... я ўжо... Торневіль імя было. Торневіль. Ось. Чумнога доктара. Зразумеў. Я пра доктарку чамусьці вось літаральна хіла падумаў. Каўка. Ту-ту-ту-ту-тум. Ну, у нас 2 адпачываюць. Гэтага мы не можам ужо адправіць, таму што у нас месцаў нармальна не будзе. Вельмі дрэнныя пазіцыі. Ты у нас, хутчэй за ўсё, таксама на пярэдніх пазіцыях будзеш толькі змагацца. Ну так. Давайте тады вось такой камбінацыяй зараз збярэм каманду. Гэта на апошняй пазіцыі, і ты у нас на 3-й пазіцыі. І прыкладна так і пойдзем. Лячу, калі хачу. Давай, паехалі. Лячу, калі качу. Адсутнічае. Калі качу будзе. Так, у руінах у нас больш варыянтаў зараз. Я бы без прыпынка браў зараз нейкія маленькія. Чарвяточыну возьмем. Свісток скаута, толькі дрэсіроўшчыкам. Шанец уліткі, калі паходзь ніжэй за 51, плюс 20% шанец разброіць пастку. Ну, давайте вось сюды пойдзем у чарвяточыну. У мяне ж паляпшэнняў там ніякіх у горадзе няма. Я магу вяртацца зараз у горад? Магу ж. Было такое. Так, гільдыя, кавалі, ўсё гэта нам недаступна. Ну што? З гэтай партыяй у нас павінна неблага атрымацца. Вось толькі гэтага можна яго перасунуць назад. Давайте. Перасунем на дваротах, памяняем месцамі, вось так пойдзем. Паехалі. Зноў паходнія. Я лепей больш возьму, чым менш.
возьмем яшчэ ежы. Таксама нармальна так. Гэтага ўсяго па крыху. Так, я возьму яшчэ, можа, дадаткова вось так павязку. Ключ. Гэтую ваду пакінем як ёсць. Опіум. Каб вылечыць розум ад жахаў цемры. Але ён каштуе... Нармальна каштуе. Не, можам. Давайте скарыстаемся. Можа, нават пару возьмем. Падлечым нашага... Дзе наш там дурнея якія. Вось ты у нас? Так, ён. Уведка 25%. Ну, все, нормально. Поехали. Я спадзяюся, я нічога не забыўся. Пакуль ідзе няблага. Мы нават выведкай яшчэ даведаліся, што ў суседніх пакоях ёсць. Нам патрэбна даследаваць 90% пакояў. Тут і будзе бойка. Давайте абыдзем яе і пойдзем адразу сюды, на поўнач. Тым больш, што мы ведаем, што бойкі тут няма нідзе. Ну, вось у гэтай пакоі няма бойкі. Ну так. Бітва ў пакоі са скарбамі. Паехалі. Клептаман, ну шо? Ну, не. Разброювання пастак. То у нас у каго верагоднасць разброіць пастку 60%, 50%, 90%. О, 90%. Малайчына. Справіўся. Нам патрэбна яшчэ одна доктарка. Весталка, доктарка чумная ў сэнсе, так? Так, я тут. Давайте стан. Ёсць. Страляем. Нікуды не трапляем. Все-таки гэта анархіст з аквілай на галаве. Гэта ў нас гідота. Чалавек, які можа перакідвацца ў пачвару. Так, што гэта ў нас сігнальны агонь, знаце непрыметнасці, паходнюю трошкі паляпшае. Лячэнне пакуль нікому не патрэбна. Ну тады і... Ёсць магчымасць адкінуць. Але трапнасць нармальная. У чым падвох? Давайте на... я на толькі... Не, на абодвух. Давайте, поехали. Можа, калі пашанцуе, ён яшчэ удар свой нанесці не зможа. Ой, блин, не то я націснуў. А як замацаваць ворага? Па тыпу я жадаю паглядзець статыстыку ворага, каб ён не знікаў. Нейкую кнопку мне патрэбна заціснуць альбо што? Я зараз спробую розныя кнопкі. Ну, ладно, не ведаю. Так, это у нас атрута, магчыма. Давайте атруцім. Чалавек, які перакідаецца ў пачвару, дык гэта ж любы ўдзельнік любой субкультуры. Ну так? Гэта я скажу на маму меркаванню ўвогуле любы чалавек. Не трапіў. Окей. Ён насамрэч звычайны проста офісны працаўнік. Просто па тыпу проста звычайны чалавек. Пачакайце-ка, што ён хваробу атрымаў? Чырвоная чума, мінус 75% супраціўлення крывацёку, мінус 10 максімальных пунктаў здароўя і мінус 5 крыта. Ачмурэнна. Маё улюбёнае. Так, пераўтварыцца гэта напужае астатніх. Не будзем пужаць астатніх. Ну, давайте плюнем яшчэ раз на ўсіх.
Амаль забілі самага далёкага. Там можна было своечасовую прычэпку рабіць. Дык рабі ўжо. Не трапляем. О, малайчына. Трапіў. Так, у нас быў ключ, мне падаецца. Так, адзін ключ ёсць. Давай ты возьмеш і ключом гэта адчыніш. Гэты прадмет не меў ніякага эфекту, што? А, гэта не зачынены куфар. Таму я і ідыёт. І тут пастка. Кайфуй. 2 пашкоджання на 3 раунда. Заспакаяльная стойка. Ну, добра. А калі яе можна выкарыстоўваць? Не ўпэўнены. Так, тут ёсць пастка. Ці павінен я правяраць месцы, якія... Я не ўпэўнены наконт правіл гульні. Па тыпу мне патрэбна даследаваць 90% пакоя. І я не ведаю толькі 2 пакояў. Я зараз магу пайсці літаральна паглядзець вось гэтыя 2 неабследаваных пакоі і квест зроблены, альбо я нешта, проста свой час памарную. Давайте спрабуем трошкі доўгім шляхам вось гэтае месца агледзім. Куча костак. Давайте нешта лекавыя травы выкарыстаем, каб... Я не памятаю, што трэба выкарыстоўваць на што, таму... 10-ю ваду можа, магчыма было. О, блин, там была пастка, якую я ведаў, што яна там ёсць, і нават бачыў. Цяжка быць мною. А тут мне глядзець няма чаго. Ну, давайте зайдзем ужо, каб адзначыцца тут. Каму тут былі. На іх адзнакі з'яўляюцца. Усё, я зразумеў. Мне патрэбна ўсе наведаць. Хутчэй за ўсё. Таму што адзнака вось гэтая залатая, што я там быў. Ідзем да бітвы. Пакуль у нас рэсурсы яшчэ ёсць. Пачынаецца. А там мапа. Добра. Кляптабан кляты. І мы даведаліся ўсё на ўсе пакоі. Гэта што зараз было? Окей. Яго паставілі па знаку на яго, і ўсе будуць вышурон некаторых нападаў. Добра. Не трапіў. Так, калі на ім пазнака. Ці можа варта за яго зараз пераўтварыцца? Ну, гэта настрой усім сапсуе. Не, я лепей станы параздаю. Сопротивление. Окей. Галоўнае, каб я не памёр. Вельмі такая відавочная рэч, але папярэднія заходы я не ведаю, што ў мяне, можа, мне проста не шанцавала, але папярэдні заход, калі мы пачалі ў Darkest Dungeon, мяне нешта ўсё разнасіла. Можа, з-за таго, што мы гулялі шмат дапаўненняў было, і гэта мяне блытала. Але мне нейкае такое больш простае адчуванне зараз. Што я тут збіраўся клопаты. Плюс 30% урону ад стрэсу. Оу, а гэта што? Пашкоджанне проста настрой? Ну ладно. Ау. Зараз яна па стрэсу ляціць проста за сваю хваробы. Зусім. Оп. Упершыню я на аглушэннем трапіў. Ну, гэтай бойцы.
Ёсць. Пакрыху. Нормально. Бойкая удала прайшла. Мы ўсё павынасілі. Так, 100 кніг. Я не памятаю, што супраць яго трэба выкарыстоўваць. Давайце проста павязку. Не мела ніякага эфекту. Святая вада. Ніякага эфекту. Паходня, мне падаецца, не мае сэнсу, але знішчыў веды. Ага. Я... А на яго можна нешта... Усё. Паляцеў. У куха уляцела, у крыгака. Блин! Літаральна, я бачу пастку і працягваю яе ісці. Так, а у меня ёсць? Так, павязачку давайте, можа, выкарыстаем. А, ну тут уже засталося. Не. Палечымся. Ну шо, не чакалі? А ў мяне для вас ёсць. Рознага. Чым я не ўсім не траплю. Яны знікаюць, калі не маюць эфекту? Так, яны знікаюць. То бок я зараз... Але потым на іх з'яўляецца адзнака, што на такія прадметы гэта не працуе. Па тыпу, гульня запамінае гэта, але толькі на... Ну, трэба... Калі ты гуляеш... Калі ты ўжо ведаеш, табе гэтыя адзнакі нічым не дапамогуць. Калі ты толькі вучышся, то ты можаш усё паспрабаваць на ўсё, і потым дакладна будзеш ведаць да самага канца гульні, і табе будзе паказвацца, што будзе працаваць, а што не. Ось, я не памятаю, таму я ўсё тыкаю. Проста што лагічна падыдзе. На жаль, яны знікаюць, так. Але гэта гульня, якая па тыпу у цябе нешта не атрымліваецца, гэта твае праблемы. Я тут увогуле... Усё, што можа пайсці не так, у цябе можа пайсці не так. Так, за яе трэба ісці назад, бо перасунулі наперад. Неяк няблага? Я не ведаю, мне можа проста шанцуе зараз. Адчуванне, што ў мяне ўсё значна лепей ідзе, чым у папярэднія разы. Ну, у папярэдні раз. Трэба сканцэнтравацца на лячэнні, нешта я... Гэта ён якую атаку ўвогуле выкарыстоўваў? Яго такой няма. Крынгак, ты што робіш? Ён выкарыстаў атаку па трупу, якая падвысіла мне факел. Але ў яго такой атакі няма. Параза, заўзята абвінавачванне, ашаламляльны ўдар. І бастыён веры, але гэта бароніць. Нічога такога няма. Так, ёсць перашкода. Пайшла яна нахрен. Цікавостку зараз забярэм вось тут. Ну што, святая вада на цябе? Во, атрымалі трошкі ўзнагароды. Кнігі мы паліць зараз не будзем. Супрацьядзе таксама. Чытай непрыемны ўрывак. Мяжа цела, сардэчны прыступ. Ну добра, я спадзяюся, не адбудзецца такога ў яго. Ну, гэта атрымліваецца толькі... Ну вось, мы можам альбо пайсці змагацца, альбо гэта будзе бойка дзеля бойкі, літаральна, альбо проста абысці.
И так, давайте обыдзем, не будем, бо есть высокая верагоднасць, што мы страцім персанажа зараз. Калі неўдалая бойка будзе. Тут ёсць нейкая перашкода, але супраць яе ў нас ёсць рыдлёвачка. Няма рыдлёвачкі. Добра. Забыўся. Вау! Ну, я вон наадварот, настрой падвысіўся. Настойка опій. Я вось думаў, што яна неяк мне дапаможа, але не? Я думаў, яна можа папіў і трошкі супакоіўся, але вось не актыўная. Мгм. Пакуль не сыходзім, паглядзім, што паблізу можа нешта забярэм. Тут ёсць цікавостка яшчэ, можа магчымая ўзнагарода? Давайце зазірнем. О, крутачак. Куча скруткаў. Што на цябе можна выкарыстаць? Настойка опію. Хутчэй за ўсё, пачырк неахайна, яго цяжка прачытаць. Ну, давайте опій. Ніякага эфекту. Ну, не ведаю, чаго я чакаў. Это мапа. Окей, можна сыходзіць. Другі паход, і ў нас ніхто не загінуў. Анчмурэнны рэзультат, я лічу. Я не разабраўся з гэтай настойкай, колькі браў яе сабой, але ўсё адно 0. Я не жадаю зараз глядзець у падказкі ў вікі нейкую лезці спецыяльна. Ну, я жадаю як мага менш спойлераў зараз. Вось, але цікава, таму што я зараз взяў з разлікам, што мне ну трэба будзе выкарыстаць камусьці, каб у іх настрой палепшыўся. І я памятаю таксама, што я яе ніколі не браў, таму што яна была бескарысная. І зараз я не разумею. Мне падаецца, мой папярэдні досвед быў правільны. Цікаўнасць, апантанасць набыццём ведаў, тактык гушчару. Окей. На варце, добра, пазітыўная. Светка, не будзе ўдзельнічаць у малітоўнай дзейнасці ў горадзе пасля пэўных траўматычных падзей. Цікава, якія. Густая кроў, супраціўленне атручванню. Зноў пакуты, так, мы перазапусцілі маёнтак і адключылі гэтыя самыя, як яны, з галавы вылецела, моды. Ну, не моды, а DLC, каб больш правільна, ну, пераклад было больш зручна чытаць, бо там было, каб зданне нейкае адбывалася часам. Вось. І чамусьці ў нас справы ідуць значна лепш. Я не ведаю, у чым праблема. Што змянілася? Адыходлівасць. Няма штрафу за стрэс пры гадзе задам наперад. Ага. З часам некаторыя адмоўныя рысы зафіксуюцца і стануць сур'ёзнымі. Выдаленне сур'ёзных негатыўных рыс у санаторыі каштуе значна даражэй. Але ў мяне нават санаторый не адчынены. Ну, хоць гільдыя ёсць. Дзякуй вялікі. Так, нам дадалі гільдыю і кавалям. Што мы можам з гэтым зарабіць? Мы можам палепшыць іх. А палячыцца ад хвароб. Я ж павінен у санаторыі таксама. Нешта такое. Рабаўніца магіл, забойца. Давайте возьмем гэтых двух. Можа, у іх лячэнне яшчэ ёсць, калі пашанцавала, не? Не, нічога такога. А ты? Не, таксама. Ну і ладно, не вельмі хацелася. Відавочна рэч, бо DLC ўплывалі на ўвесь працэс агулам, аб гэтым жа папярэджвае. Ну, ведаеш, ёсць вялікая розніца па тыпу ўплывае на ўвесь працэс, як бы чаму бы не, я не супраць. Вось. Тут хутчэй я за пераклады гэта не раблю. Ну, таму што ён рэальна там ламаецца ў некаторых момантах. Але ж я не супраць. Ну, яны ж па тыпу як дапаўняюць больш гульню, чым пераробліваюць яе неяк. Па тыпу дадатковая лакацыя, ну якая розніца мне, я магу туды не пайсці, а магу пайсці. Так.
У мяне ёсць войскаванне зброі, дазваляе мадэрнізаваць зброю да ўзроўню 2, і гэта будзе яшчэ і браню. А гэта будзе танней гэта зрабіць. Давайте зброю вось так. І мне не хапае на окей. Трэба лічбачкі спачатку рабіць, а потым ужо націскаць. Каваль мінус. Гільдыя. Я магу нешта палепшыць. Так, мне не хапае гэтых гербоў. Блин, мне патрэбны гэтыя граматы і гербы. Дайте мне ўсё, калі ласка. Я ўсё жадаю. Ну, тут гербы сойдуць. Окей. Тут у нас самые гербы сыходзяць. То бок гербы зараз у нас самый дэфіцыт. Не то я націснуў. Дыліжанс. Таксама гербы сыходзяць. Колькі іх патрэбна-то? А ўсё стырыў крынгак. Ну, вось ён і павінны. У тым і сэнс, гэта не проста дадатак, калі не памыляюся. Гульня ўвогуле зробіцца складаней. Вось чаму ў мяне ўсё так дрэнна было. Я ўжо лаяўся. Берлінер ведае пра ўсё. Так, камень ухілення ёсць у нас, плюс 4 ухілення, мінус 1 хуткасці. Добра. Вось, у нас ёсць яшчэ свісток скаута, але дрэсіроўшчыка няма ніякага. Ну добра, каму у нас можна даць на гэтую рэч на ўхіленне, я думаю. Дзе там гэтая рэч? Вось яна. Камень ухілення. Хуткасць будзе проста ніякая, мінус 5. Пакуты яшчэ. Есіш крынгак. Аддавай рэчы. Крынгак, ты у нас ідзеш вось сюды, у аббацтва, і сядзіш, пакуль у цябе ўсё добра не будзе. На табе. У сэнсе медытацыя не будзе. Што? Набыццё ведаў? Што? Куды? Што? Мне патрэбныя ціхія зносіны з усё кіруючым святлом. Ах ты ж паскуднік. Ах ты ж паскуднік. Ну і што мне зараз? Мне не хопіць нават палепшыць так настолькі моцна. То бок ён зараз правядзе. Зараз крынгак. Правядзе 2 тыдні тут, пакуль мы яго не забярэм адсюль. Дзе музыка? Яна толькі была. Я проста скончылася. Уся ўцякла. Яна. Агульная гучнасць 60%. Музыка на месцы. Проста спынілася. Пайшла зноў. Няўжо так ціха? Мне падаецца, яна павінна быць на нармальным стане. Пачакайце-ка, захоп гульні, гука гульні знік. Маеш рацыю. Вось. Я аднавіў захоп. Ты не чуў увогуле, і гэта нармальна, таму што чамусьці захоп адваліўся, нягледзячы на тое, што працаваў. Так. Пум-пум-пум. Што гэта ў нас? Гандаль. Ага. Я нават такога не памятаю. За 3 галавы мы можам атрымаць... Можа пагандляваць трошки. Альбо халера з ім просто адзін заход і потым вырашым. Так, у мяне ёсць, атрымліваецца, каваль, які зброю да ўзроўню другого падвышае. Вясталка у нас, лячу, калі качу, яна яшчэ плюс-мінус, яшчэ ў нармальным стане. Давайте паглядзім, што мы можам сабраць якую партыю. Вогуле ўсіх прыбіраем. Крынгак не ідзе нікуды ў нас, гэта дакладна. На першы радок я магу паставіць нашага варыянта. Вось гэтага. Ён не вельмі добра на першым радку. Вось у нас будзе месца для першага радка зараз. Весталка у нас тут будзе. І застаецца толькі запомніць адное месца. Кіркай па тавару, атрутныя дроцікі.
Знікнуць у цені, вось гэта адысці назад. Ага. Альбо вось гэты хлопец, які галовы і гідовы гір дабіць калючкі. Калтропа. Што яны робяць? Крывачок і на паслабленне цэлі працуюць. Добра, давайте вось гэтага хлопца. Вось такая зборка у нас будзе. Ты у нас чырвонай чумой цудоўненька ўвогуле. Тое, што нам было патрэбна, нам толькі такіх не хапае. І зараз трэба яшчэ адпраўляць людзей адпачываць, у якіх самы найвышшы стрэс. І хто з намі не ідзе. А хто з намі яшчэ не ідзе, ты не ідзеш. Давай ты адпачывай таксама. У карчме. Ёсць. Атрымліваецца, Крынгак у нас будзе яшчэ сядзець, просто я не ведаю колькі, там 2 тыдні ён прасядзець. У нашай зборцы пойдзе, як там, гільдыя. Магчыма тут? Я магу набыць іншыя магчымасці. Зразумеў. Тут няма чаго набываць. Тут у нас окей. Пролив адреналіну. Прорыв. Нешта не уражлівае нічога. Давайте ідем до каваля. У каваля у нас у першую чаргу ты палепшыць. І ўсё, вісталка толькі застаецца. Не ведаю, трошки лепей зброя. Атрымліваецца... хуткасць падвышаецца. Ну так, добра. Не, і мае сэнс зброю паляпшаць. Я подумал, зараз я просто знову потратил свой час. Так, у нас есть коротенький заход у руины. У гушчар таксама узровень вучань низкий. Что это такое? Для прокаженных. Не, добра. Дякую. Кіптюр спрытнасці. Вау. Только для забойцы. А забойца у нас это кто? Ты забойца. Ты забойца. Добра. Тады пойдем сюды. Нам не патрэбна нічога з прыпынкамі рабіць. Пакуль не ідзем такія доўгія, бо я не вельмі разлічваю, што я працягну. 100% бітаў у пакоях. Даю ідэю для весталкі ці доктаркі называць халерай. Добра, як будзе, так назовем. Ежа. Рыдлёвачки наши, усё набираемся по краху. Опиум. Останешься тут. Так, у меня нечто тихонько я чую. Не здзіўленне. Я тихо чую узнагороды. Може я тут подніжаў яшчэ. Давайте-ка я подвышу зараз. Айликс яшчэ 9500. Угу. У Nine Ravens зараз будзе яшчэ больш поінтаў. З подпіскай. Яшчэ хутчэй будзеш прасоўваць. Так. Пум-пум-пум. Ну добра. Мне падаецца, набор пакуль нармальны. Нам 8 паходзін хапае. Ежы таксама 8 хапае для такога заходу. Я нават думаю, што занадта, але лепей штосьці, каб падлечыцца, там, бо што яны не толькі шмат каштуюць. Адзінае што, мне падаецца, я зарабляў значна больш грошай. Нягледзячы на тое, што заходы былі значна больш рызыкоўныя раней з дапаўненнямі ўсімі. Але зараз яны значна менш грошай атрымліваюць усе. Таму што тады ў мяне грошы чаго-чаго грошай хапала, нягледзячы на вельмі дрэнныя заходы. Маленькі свяшчэнны алтарь выглядае недарэчна сярод разрухі. Ну што, святая вада. Ласка богов. Узмацнение. Плюс 30 урону до лагера. Под лагером, я так разумею, мається на увазі пиво. Инфляция портрета убийства. Ну, ось. Альбо, крыжак усё скраў. Ось усё. Наш Крынгак просто літаральна пазабіраў усе рэчы. Кніжная паліца, поўная старых кніг у скараных пераплётах. Ну, просто пачытаем. Сумныя і нецікавыя кнігі.
Окей. Опа. Раптовненькие какие. Так. Ну что? Ухиление. Окей. Листалка може полячись. Нечто ею... Что у тебя с крытом? Я буду поглядеть. Так, гэта воклічак, які аглушэнне дадае. Ну, давай вокліч. Калі пашанцуе абодвух. Аглушэнне. Гэта магчымасць дабіць, якая базовая меткасць 85, мадыфікатор крыта падвышаецца, але яшчэ і плюс 25% урону супраць ашаламлёных ворагаў. Падабаецца. У нас тут раптоўна ворагі ашаламлёныя. Спакуслівая чарка. Спакушае нашу вясталку. Якая крытамі херачыць просто. Гэта, каб вы разумелі, гэта лячэнне, вось яна 4-ты раз лечыць крытом. Яна апошняя, то бок у ланцужок 4 разы крыт на лячэнне. Гэта вам не гэта. Так, добить, собрать головы. А что такое собрать головы? Близкий бой, базовая меткость 85, модификатор крита плюс 7%, плюс 90 урон супрать познака. Что такое познака? Ты познака? Ты человек. И плюс 15 урону супрать человека. Ну, давайте. Познака это... Зразумеў. Познака по типу ті, калі адзначаны вораг. Але у нас няма магчымасці адзначыць ворагу. Просто шанцую, ну дык вось, які ж... Як жа моцна, то шанцую. Да ты задзяўбаў. Весталкі хутка настрою не будзе. О, ужо не крыт. Ранец хуткасці, толькі рабоўніца магіл. Звычайная плюс 2 хуткасці. Падабаецца. Неблагія прадметы. Ой, да ладно. Толькі не гары мне, што ты мне яшчэ адна клептаманка. Сумленне, цікаўнасць. Апантанасць набыццём ведаў. Окей, добра. Я думаў, я палічыў, што яна таксама яшчэ адна клептаманка ў маёй кампаніі. Так, спрабуем атруціць. Неблага. Прыкладна не лепей вось гэта. Вау. Ну, вы паглядзіце. Прыліў адрэналіну. Герой. Вылечыць атрушанасць, крывацёк. Одно здароўе, плюс 20 урона і 5 меткасці. На колькі яно будзе так? Я не только шмат варыянтаў. Вау! А чаму мы так усё выносім? Что, зачем без здоровья? Их же нормально здоровье. Не, у перших этих... Не, почекайте, какой турпол. Окей. Я не разумею. Ау. У параўнанні так, як мяне выносілі раней, я просто тут цудоўна спраўляюся. Опа. Прывяліся. І адразу падкрыт яго.
Тут конвейер просто смерти пачаўся нейкі. Оп. As the fiend falls, a faint hope blossoms. І грошики наші. Так, фамільны куфар. Крышачку успомніў старое. Я скажу, што тут хутчэй за ўсё не, ну, нешта іншае. І хутчэй за ўсё ты маеш рацыю, і з DLC значна складаней, таму што я раблю... Я не разлічваў, што... Не, я разлічваў, што мяне будуць выносіць у папярэдні раз, але не разлічваў, што так жорстка, што мяне літаральна кожны паход гэта паход за смерцю. Стары запіс у дзённіку. Старонка дзённіка, фрагмент дзённіка асуджанай экспедыцыі. Стаптаны часопіс. Хевел, дарагі сябар, узорны воін, які перажыў каралеўскія войны і многія вылазкі ў гэтых залах, памёр ганебна. Я памятаю гэтую анататку. Мы з Хьюэлом былі стомленыя, пакуль шукалі прытулку. Стомленасць, відаць, мае забойчую рысу, яна асапіла яго, і ён ступіў у механізм з шыпамі, які спрацаваў і яго выпатрашыла. Я трымаў яго, калі яго дух высаднуў. Яшчэ адзін гігант, які ўпаў у нашай вар'яцкай пагоні. Я цяпер адзін, стомлены, але не скораны. Цісну далей. Сам стрымы таксама патрэбны. Так. Мне насамрэч, ну, мне шкада моманта, калі ты сабраў партыю і табе просто, ну, вось у цябе партыя вельмі файная. Усё ідзе, і потым раптоўна штосьці ідзе просто не шанцуе. Вось па тыпу шмат разоў не шанцуе, і ты паміраеш просто хренам. О, што ты там такое знайшоў? Страх перад нячыстым. Плюс 15 урону ад стрэсу супраць погані і мінус 10 меткасці супраць погані. Окей. Было цікавей за гэта. Ну, так, трошкі ёсць. Зараз я магу хоць нейкі... Тут якая розніца? Тут ёсць верагоднасць зараз прагрэс нейкі атрымаць? Я не памятаю, гэта праблема... Гэта ёсць у Darkest Dungeon ці не? Я вось просто дакладна не памятаю механікі гульні. Калі ты даследуеш нейкая мясцовасць, яна пакрыху становіцца ўсё складаней і складаней. У цябе няма магчымасці як бы фарміць яе, так? Ці маю я рацыю? То бок яна будзе ў пэўны момант такая складаная, што туды складана будзе трапіць з простай партыяй. Я вось гэту механіку дакладна не ўпэўнены. Маю рацыю. Ось, тут просто праблема такая. Я так-то не супраць загінаць, толькі няма жадання потым табе патрэбна літаральна перапачынаць гульню, каб працягнуць. Так, ёсць узроўні, якія растуць. І гэта не працэс, які аніяк не вяртаць. То бок, уявім сабе сітуацыю, што мы палепшылі сабе горад, нават калі ён у нас у самым найлепшым стане. У нас забіваюць усіх персанажаў. І мы літаральна пачынаем з вагона, і у нас група персанажаў, якая трапляе ў такую мясарубку, у якую яна выжыць проста не можа нават одной бойцы. Такое магчыма ў гульні? Ці не, я не памятаю. Час там будуць з'яўляцца лёгкія данжы. Ага, ну хоць і нейкі То бок невялічкі шанец. У гульні ж няма такога, што ў яе ёсць таймер яшчэ, правильно? Ну, па тыпу, я магу ўсё ж такі вяртацца да поўнай моцы, нават калі ўсё вельмі дрэнна пайшло. То бок я ўсё роўна магу выцягнуць гульню, хоць і ўсё будзе вельмі дрэнна. Але магчымасць вяртацца, ну, у строй гульні у мяне ўсё яшчэ застаецца, нават у самых дрэнных выпадках, так? Просто калі так, ну, бярем прыклад XCOM, так? XCOM сучасны, які 2013 года, ты заўсёды у бойцы з часам. То бок гульня пакрыху становіцца складаней, ворагі ўсё мацней. Калі ты страціў усю сваю партыю, табе патрэбна рабіць місіі, там ёсць місіі, якія на таймеры. Табе патрэбна іх зрабіць. Калі ты іх не зробіш, будзе капзда. І калі ты запароў дзесьці, і у цябе не атрымалася нешта, і ты згубіў усю партыю, то у цябе няма ніякай магчымасці вяртацца. То бок, усё. Ты захрас.
Дякую за нагоду об XCOM. XCOM другий, 2500. Дякую велике. Так. Але ти можеш прапамповувати диліжанс і атрымліваць герояў з большым узроўнем. Мае сэнс. Мае сэнс. Але гэта хутчэй як падтрымка. Ну, я просто параўноўваючы дзве гульні, у XCOM, нават калі ты атрымаеш больш высокі ўзровень, гэта недастаткова. Табе патрэбна зрабіць, ты павінен зрабіць місіі, якія на таймеры, якія ў цябе бясконца будуць з'яўляцца. Ты на бясконцам вось гэтай спіралі, я не памятаю, як гэты тэрмін называецца ў гульнявым геймдэве, але гэта па тыпу адмысловая спіраль. То бок, ну, не спіраль, а адмысловае кола прагрэсу. Па тыпу, калі ты памыліўся, ты бясконца будзеш памыляцца. На XCOM яшчэ 2500. Я хочу арыгінальны прайсці на стрымах. Арыгінальны, які XCOM UFO Defense, вось гэта. Угу. Я яго па зніжке набыў дзесьці, не ведаю, можа паўгады таму. Па зусім там нешта дурной зніжцы, што яна мне там пару золотых каштавала. Так, яны зараз пераблыталіся паміж сабою. Ну нічога, зараз выправім. Так, знову замяняем. Ці подтягнуть яго? Давайте потягнем. Оп. Але мне падаецца, зараз горш зрабіў. Не? Горш, не помню. Самы першы файны. Я толькі не памятаю яго аніяк. Я яго, не гледзячы на тое, што я ўзяў яго па зніжцы, я не памятаю нічога за яго, хоць я яго гуляў. Я гуляў яго нават яшчэ на, ну, не памятаю, на досе, на чым ён запускаўся. У мяне комп тады, ну, вельмі складана яго было гуляць, бо кампу было складана. Але працаваў, так, і я тады яшчэ не вельмі зразумеў. Гульня складаная, і я тады яе не да канца зразумеў. Трэба будзе ў XCOM зрабіць імба-снайпера, які можа перапачаць рух пасля забойства. Гэта ў другім XCOM, так? Я другі XCOM недоўга гуляў, вельмі недоўга. Вось, я нешта, я не ведаю чамусьці, у мяне ёсць жаданне раней ці пазней яго прайсці, але нешта мне стрымы, магчыма, найлепшы варыянт для яго, для мяне, таму што я не праходзіў яго. Вось, я прайшоў, ну, я прабіў некалькі місій, і нешта такой, чамусьці я не атрымліваю асалоду ад другой часткі. Тады я так падумаў. Зараз можа меркаванне змяніцца. Можа, таму што я тады нагуляўся ўжо прыкладна ў такога рода гульні. Такое таксама, магчыма, у мяне здараецца такое са мною. Першы люты, шмат каму ён быў першым хорарам. Першы... ну так, калі зусім пра ўфоды, калі мы гаворым пра UFO Defense. Так, гэта літаральна, ну, капздец. А яшчэ лінейка гулін, якая спрабавала працягнуць гэтую традыцыю XCOM UFO, якая там 3 альбо 4 часткі ў яе. Вось там таксама даволі лютыя хорары. Месца ў інвентары, каб узяць усё. Вызваліце месца, або выбіраеце толькі тое, што жадаеце знесці. Гербы нам дакладна патрэбны. Старонка дзённіка. Так, часопіс Дарыуса, разбойніка. Мой канец, я пішу, гэта ахвяра жорсткай фартуны, якая ўзяла мяне на заклад, таму што я страціў сваю шчаслівую манету, цяпер ляжу бездапаможна, пакуль моя кроў хутка цячэ з майго зруйнаванага цела. Мае пальцы халодныя, ні пастка, ні шалёны сектант вырашылі мой лёс. Нас чакалі дзіўныя хвалістыя формы, две невялікія сутнасці, якія я не магу апісаць, і трэці, значна большы звер. Бедная Мойра была раздушаная ў кашыцу. Калі Тэрыён абараняў яе, неўзабаве ён страціў руку, і розум пакінуў яго. Шэмблер, працягваў крычаць ён, пакуль Рэйвен тузанула яго, каб бегчы. Я спрабаваў гуляць у героя, каб купіць ім некалькі імгненняў. Падстрэліў аднаго з меншых монстраў. Апошні стрэл, потым разбіўся аб сцяну. Вялікага, магчыма, яны выбраліся. Тут мне падаецца аб сцяну вялікі. Магчыма, пра Бога гаворка. Мне падаецца.
Цяжка сказаць, мне ён спадабаўся, але мне не спадабалася паспешлівасць, якую там зрабілі. Нельга гуляць павольна. Так, ёсць такое. У падводным нават ктулху быў. Вось у падводным я не піў, падводны я не гуляў. Дакладна, так. Першы нават лепш была ў гэтым пытанні. Я не памятаю. Самая паспешлівасць. Ты маеш на ўвазе, ну просто тут розныя параўнанні. Nine Ravens распавядаем пра арыгінальны XCOM 90 нейкага года, XCOM UFO Defense. Поўная назва, наколькі памятаю. Тут гаворка яшчэ я не ўпэўнены, смог ці параўноўваеш ты першую другую частку з новых. У гэтым сэнсе. Яшчэ адна гульня, дзе паміраючыя ад кровацёку пішуць доўгія лісты. Ага, класіка. Так, нам дакладна грамата. На дзелах у мінулых пакаленнях. Граматы нам патрэбны. Так, старонкі дзённіка. Можа... Яны ж нам дзённікі, гэтыя старонкі дзённіка ні навошта не патрэбныя, так? Яны ж там нічога такога не даюць, акрамя сюжэту. Давайте пазбавімся ад яго. І возьмем... Ну, таксама яшчэ адну старонку скінем і забіраем яшчэ нефрит. Трэба лячыцца. Зараз сканцэнтравацца поўнасцю на лячэнні наступнай бойцы, якую я зараз сустрэну. Оп. З карачоку, звычайна, няма з чым заняцца. Напрыклад, сябе перабрандаваць, як тут. Хто прыдумаў такое глупства? Лячу, калі качу. Эгоістычнасць. Self-preservation is paramount at any cost. Я ніколі ў старыя не гуляў, я веду толькі XCOM 12 і 18. Так, тады, калі гаварыць пра гэта, першы, ён усё яшчэ, ён не паспешлівы, але у цябе таксама няма, ты заўсёды ў спіралі часу, ты павінен заўсёды рабіць дзеянне. Вось, тое, што я узгадываў наконт механікі гульні, калі ты трапіў на дно, ты з яго хутчэй за ўсё не выберешся. Ну, просто не выберешся. У гульні просто адсутнічае механізм, які бы дазволіў табе дагнаць. У асабістасці, калі ў цябе патрэбна, вось у цябе місія за місіяй, і у цябе няма нават моманту, калі твае салдаты могуць хоць трошкі прыйсці ў сябе. Ось. Гавару як чалавек, які гуляў першую частку. Што цікава, першую частку, ну, як зараз гаворка толькі пра 12-го года там, то у першай частцы я яе так і не скончыў, але павінны ў гэтым не я. Мяне, з-за таго, што я гуляў у Iron Mode, гульня мяне знішчыла 4 разы, 4 праходжання. Прыкладна па кожнае з іх па 20-30 гадзін было знішчана багамі гульні. Такімі, якія абысці немагчыма. А з-за таго, што захаванне адно, я не мог загрузіцца абысці за гэты баг. Літаральна былі багі, калі місія проста завісала ў пачатку, і яна проста бясконца завісала. Там звычайна падаюць лятучыя талеркі, якія адносна складаны. Так. Але моя гаворка пра то, што ты заўсёды на таймеры, што да цябе хутка будзе місія, якая па сюжэту, якую ты павінен зрабіць за лімітаваную колькасць часу, і калі ты трапіў на дно, ты не паспееш падрыхтаваць каманду, якая можа зрабіць гэтую місію. І місія будзе правалена. І ты страціш яшчэ адну краіну, якая будзе табе дапамагаць, а гэта прамы шлях у пекла. Можа абмежаванне па часу на самай высокай складанасці? Не ўпэўнены. Я быў упэўнены, што там ёсць такія місіі. Таму што я памятаю, што на Iron Mode там самае складанае, я заўсёды трымаў 3 каманды. Ну, у мяне заўсёды была 3 каманды, якія былі адна на замену другой. Таму што інакш ты, табе капзда. Табе заўсёды патрэбна запасная каманда, якая ў поўным, па тыпу, можа выцягнуць місію поўнасцю, і проста іх ратацыяй адпраўляеш. 2 альбо 3 каманды, не памятаю, дзе, па-мойму.
дакладна. І трэцяе з такіх, ну, калі ўжо зусім усё дрэнна, яны звычайна проста падмяніць кагосьці, хто траўмаваны моцна. Нейкія людзі гулялі ў нейкі XCOM недзе ў 90-х. Гэта я. Я узгадаў пра XCOM не проста так, таму што я літаральна учора... Нешта мне захацелася запусціць XCOM, і я запусціў першы XCOM. Ну, не UFO Defense, а XCOM 12-го года. Зараз, каб блытаніцы не было. Так, а чаго мы не можам атакаваць? Окей, ніводнай атакі няма. Вось. Я запусціў і зрабіў там літаральна одну місію. Нешта такое. У гэты раз я не стаў ставіць сабе Iron Mode, таму што Iron Mode ўсё ж такі... Калі я пяты раз траплю на баг, які не дасць мне прайсці гэтую гульню, я ўжо дакладна заб'ю наедна зусім. Вораг невядомы. Тут яшчэ... Вораг невядомы, Enemy Unknown. Гэта базавая, а Enemy Within гэта пашыраная першай часткі. Таму тут усё ускладняецца яшчэ. З тэрміналогіяй з назвамі XCOM-аў усё складана. Зноў месца не хапае. Але тут золата 25. Ну, навошта нам столькі, правильно? Давайте просто заб'ем, я прапаную, не будзем браць. Калі будзе больш золата, возьмем. Можа, нешта замянім. Я перапачаў учора канкрэтна Enemy Within, то бок пашыраную версію першай часткі. Так, больш золата. Богу золата. Во славу золотую. Так, 100 кніг. А што на яго можа спрацаваць? Мне падаецца... Мы можам спаліць, вядома, але лекавыя травы не мае ніякага сэнсу. Давайте лекавыя травы кладзем. Ніякага эфекту, я не здзіўлены. А тое месца вызвалілася. Ненавіснік містычнага. Плюс 15 урону супраць містыка, мінус 15 урону ад стрэсу супраць містыка. Вау. Окей, я згодны. Калі табе не падабаецца другая частка, можам лічыць, што я кідаў на першую, не супраць. Не-не-не-не-не. Усё правильно кідаеш. Закидывай, працягвай закидывать на другую. Яна мне не падабаецца. Яна мне не спадабалася ў той момант. Я упэўнены, што... Ой, паплёў на ворагі вылезе. Я упэўнены, што можа... Ну, лепей, я буду шчаслівы на яе яшчэ раз паглядзець. Можа, маё меркаванне зменіцца. Таму што я пагуляў трошкі, я нават не прасмакаваў яе. І выйшаў. Я не ведаю чаму. І не вяртаўся. Я зараз нават не ўпэўнены, што мне не спадабалася. Ну, то бок, хутчэй за ўсё, гэта нешта такое у моманце. Я жадаю, каб твайго першага імба-снайпера звалі Цмакавічы паўзучысіма. Добра, дамовіліся. Потым распавядзеш, як я яго білдзіць увогуле. Я не ўпэўнены, што за адзін стрым дабяруся да такога білда яшчэ. Я нават не памятаю, што там за магчымасці, якія таланты ёсць. Мультиперсонаж. Я зразумеў, ён будзе... Можа, тут нейкага персонажа трэба назваць па Цмакавічы? У Darkest Dungeon? Тихо там. Пісталка. Лячу, калі качу. Яна пакрыху зніжае настрой усім. Ну, справы ідуць добра, я скажу так. У нашым гэтым забеге без модаў, ну, без модаў, я ўсё говорю без модаў, без DLC. Мод адзін стаіць, адзіны мод на ўсю гульню мне стаіць, вельмі важны. Без яго ніяк гуляць немагчыма. Не ўлезе, мне здаецца. А калі часткова, напрыклад. Цмакавічы. Можа, Цмакавічы ўлезе. Мы можам назваць аднаго персонажа Цмакавіча, а другого паўзучысіму. Калі влезе. Так, Эрэгана, так, это той самы мод. Так,
можна існаваць Смакавічы без Паўджырчысіма? Ну, вось так, ну, у двух персонажах. Толькі цалкам, добра. Што за мод? Калі будзе магчымасць, я пакажу. Зараз няма, у нас няма падыходзячага персонажа. Эй, прочыць у нас. Мар'ет. О, понеслася. Мазохізм. Those who covet injury Так, find it in no у нас short ёсць. supply. Ага, нам трэба 100 бітваў у пакоях скончыць. Мазохізм што дае? Што гэта за стан? Кута мазохізм. А дзе паглядзець яе эфект? Я не бачу. Ну, добра, нешта робіць. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Давайте отрубим. Ним. Час яшчэ не настал. Ты что? Чмурела. Сталка просто пропушае свои ходы. О, блин, он просто сам себе пошкодження нанес. Давайте. А ці ёсць у яго атака по некалькім ворагам? Давайте працягнем вось гэтага. Сопротивление. Окей. Great is the weapon that cuts on its own. Ау. Добра, назови героя з мазохізмом Цмакавічы. Будем лічыць, што пасля кар'еры ў кінастудыі бясконцых сварках накшталт сабаку памяшканні з'ёмак, таксама з'ёмкі ў Dark Fantasy ён зрабіўся мазохістам. Добра, але на жаль я магу змяняць толькі ў горадзе, калі вяртаемся на завод. Паглядзім, ці ўлезе, і можа некаторых літр будзе не хапаць, таму там як ужо атрымаецца. Весталка, ты будешь хоть кагосьці... Я зноў пропускаю ход. Лячыць кагосьці? Блин, а у нас по краху люди скончиваются. Так, а ці влезе? О, ўсё влезло. Так, ці варта... А, вось можна яшчэ глядзець замкнёны саркафаг. Давайте яго... Оп. Зноў месца не хапае. Граматы можам забраць. Граматы вельмі важная херня і подвеска оглушэння. Сопротивление оглушэння і мінус 2 ухілення. Давайте вось яму будзе. Няхай паносіць. Ежа нам не тое, каб спатрэбіцца. Давайте ежу з'ядзім. Усё. Забярем вось гэта. І у наступны апошні пакой не пойдзем. Таму што... А, там боек няма. Можа там узнагарода нейкая будзе. Просто калі мы галодныя будзем яшчэ зараз. Не, месца у нас... Ну, зусім месца няма. Мы нават не забярэм нармальна нічога. Давайте сыдзем. Во, вось гэта я разумею, вось гэта ўзнагарода. Зараз мы набярэмся. Адзінае, што карцін няма ніводнай. Во, і гэтых самых гербоў яшчэ набраліся. Кайфы, кайфы, справы ідуць. Дакнаманія, апантаннасць забойствам. Окей. Так, где наш? Ты. Забойца. Ой, не то. Цмакавічы. Усё,
помясцілася. Паўзучысім. Слухайце, тут... А, не хопіць. Літаральна там літаркі 3 не хопіць. У табе зараз спатрэбы буду даволі простыя. Апантанасць забойстваў, напрыклад. Патрабаванні не вельмі высокія. Санаторый. З'явіўся, нарэшце. Так, Крынгак. Мне падаецца, ты першы у нас кандыдат сюды адправіцца. Палахлівасць, схільнасць да крадзяжу прадметаў, рэлігійнасць. Не, давайте яго адправім пакуль што. Хваробы трэба палячыць. Там хваробы нейкая проста жэсць. Так, вось гэтую мы... Не, так, у першую чаргу разбіраемся з гільдыяй і нашым кавалём. Так, павышэнне навыкаў до ўзроўню другога. Гэта добра. Зніжаем кошт. Это даволі шмат займе. Это будзе карціны і гербы. 10-20 уйдзе. На каваля. Дазваляем мадэрнізаваць, гэта мы не дазволім сабе. Няма столькі. О, карацей, план такі. Бярэм каванне брані. І ўсё. Грамонты скончыліся. Чаму я гляджу на тое, што патрэбна, і на тое, што не патрэбна, я не гляджу. Чаму так, на непатрэбныя рэчы я гляджу. Так, вось. Набраліся майстэрства інструктара, мы можам падвышаць нашыя навыкі, і кошт навучання падзнізілі. Трошкі танней будзе. Тут у нас ёсць каванне зброі і брані, трэба будзе падлепшыць, а казармы герояў... Спіс у нас, мне падаецца, спіс амаль поўны спіс, так. Я гэта не жадаю. Дыліжанс. Зноў вяртаемся да яго. Мы можам павысіць яшчэ 2 месца дадаць. І я думаю, так і зробім. Няхай так будзе. Ambition is stirring in distant cities. We can use this. Так. 9 з 12 у нас у спісе. Гэта добра. Мы можам яшчэ 3 дазволіць. І у нас даволі шмат прадметаў, я так гляджу. Трэба прыглядзецца. Рабаўніца магіл у нас такой няма зараз. А тут антыквар, яшчэ адзін крыжак. Святая Дзіда. Блізкі бой наперад на 1. Базовая меткасць. Ага, супраць погані. Эфектыўна. Натхняльны крык. Трошечкі лечыць, зніжае стрэс і паходнім. Окей. Так. У першую чаргу вырашаем, што мы, якую каманду зараз набярэм і куды. Потым вырашаем ужо... Так, усе вы адпраўляецеся дадому. Збіраем новую каманду. Блин, чаму мне Вустер і Дживс так... Я разумею, што гэта спасылка. Я не памятаю на каго. Але я ўпэўнены, што я павінен ведаць. Я не памятаю дакладна адкуль. Зараз для тых, хто на запісе гэта глядзіць, я прачытаў чат і разважанне наконт гэтага самага. Як яны? Слугі і сакратара. Ага, зразумеў. Окей, дзякуй вялікі. Гэта ў іх быў нумар з гэтым, так? Таму што я нешта, даўно было. Мне падаецца, гэта даволі стары іх і выступ. Так, я зараз... Дайце ацаніць
сітуацыю. Куды мы пойдзем? Мы можам пайсці у чарвяточыну, альбо яшчэ што у нас, чаго у нас больш за ўсё не хапае? У нас грамат не хапае. Штосьці дае граматы проста вось як граматы. Вось гэтая бухта. Таму пойдзем у бухту з-за таго, што яна дае граматы гарантавана. Калі пашанцуе, яна будзе іх даваць яшчэ больш. Па грошах яны ўсё адно алькава даюць. Так, для гэтага далей збіраем каманду. Нам патрэбна каманда, у якой мы не скончымся. Ага, мне не хапае людзей. То есть яшчэ ёсць крынжак, мне патрэбна. На пярэдні раду. О, блытаніца якая. Так, ты у нас у каго найменш за ўсё зараз гэтых самых пашкоджанняў у настроі ідуць уверх. Яны нашы першыя кандыдаты на той, каб пайсці ў падзямелле. 4 чалавекі ёсць, але ніводнага лекара. Што мы з гэтым рабіць будзем? Змацняльныя пары, ну гэта херня. Ну тут нічога сур'ёзнага. Мне вельмі падабаецца Монті Пайтон, калі ўжо пра тое гаварыць. Уже даўно не глядзеў, я зноў, мне падаецца, спасылачка калі будзе, я не ўсе спасылкі узгадаю дакладна. Вось, некаторыя так, я не так даўно заўважыў, што так, я ведаў, што яна з Монті Пайтона, але я забыўся і не зразумеў яе пачатку. У мяне асобная кнопка для стартавання па ўзроўню стрэсу. Ага. Нічог сабе, па ўзроўні. Вау. Па дзейнасці... Што такое па дзейнасці стартаваць? Окей. Вось. Так, гэта тое, што патрэбна. Добра. У нас ёсць яшчэ персанаж, які можа быць лекарам, і ў яе не тое, каб зусім дрэнна па стрэсу, але у яе ёсць вось гэтая хвароба, клопаты, плюс 30% урону ад стрэсу. І яна можа даволі хутка звар'яцець. Што не вельмі добра. Так. З астатнімі трэба дакладна адпраўляць іх на адпачынак, вось гэтых траіх. Крынгака ў першую чаргу, ты ідзеш у нас сюды. Ты у нас ідзеш вось сюды. Самакавіча таксама ты ў гульнявую залу адпраўляешся. Марсі. Можа яе таксама адправіць на адпачынак у бардэль альбо куды-небудзь. Які варыянт у нас ёсць? Можам палепшыць? Зала пакаяння. О, так, давайте я в залу пакаяння. Gilded icons and dogmatic rituals. For some, a tonic against the bloodshed. Яны ніяк не злучаныя з Монті Пайтом, гэта так. Яны ніколі не ўдзельнічалі. А яны яшчэ не перакладзены? Я магу блытаць. Ну просто яшчэ там некаторыя жарты, якія вельмі складана. Ну я не думаю, што я просто думаю, што ёсць верагоднасць, што Монті Пайтон вельмі дрэнная рэч для перакладу. Ну скажем так. Некаторыя жарты добра перакладаюцца, а трошкі увесь градус... А нет, там хапае. Не, Святы Грааль хутчэй за ўсё нармальна пройдзе. У яго якраз такі градус просто адбітасці падвышаецца бясконца і нармальныя жарты пройдуць. А так, насамрэч маеш рацыю. Ні Хью Лорі, ні Стівен Фрай ніякай адносіны да іх не маюць. Мне падаецца... Не, зусім не тое. Так, пры гэтым гумар абсурду там я просто не так даўно пераглядаў Грааль. Спецыяльна вось як сказаў, што я не ўгадаў нейкія спасылкі, я такой, блин,
Я насамрэч так і я его урыўкамі заўсёды глядзеў, вось таму я его вырашыў паглядзець по цалкам. Ось, я там пару сцэн нават не бачыў ніколі. Ось, нягледзячы на тое, што я думаў, што я ўжо па кавалках ужо ведаю ўвесь фільм. Даволі неблагія. Так. Для тых, хто без кантэкста, калі вы не чулі пра Монті Пайтона, то гэта шоу, якое было, ну, даволі доўга. Гэта пра двух... У асноўным лідуюць там два коміка, але Монті Пайтон гэта поўны збор там цэлай каманды іх усёй комікаў, якая, ну, зрабіла кіно. Кіно даволі старое. І я ўсё роўна яго вельмі рэкамендую, калі вам падабаецца гумар абсурду. Вось. Таму што вы будзеце назіраць просто абсурдныя сітуацыі, да, якія будуць усё накручвацца адна на адну, і гэта будзе ўсё смешней і смешней. І у нас яшчэ адна рэч, галасаванне. Галасаванне працуе. Давайте я трошки перасуну яго ў бок на цэнтр, бо мне падаецца, я не помню з-за чаго ён з'ехаў трошки не туды. Увесь таймер адправлю ў цэнтр. У нас хутка скончыцца галасаванне, і гэта будзе рашэнне, во што мы будзем гуляць заўтра. А ў лідарах у нас зараз. Дайце-ка хутенька пагляджу. Так, у лідарах у нас знаходзіцца Kingdom Come, нечакана, які перагнаў The Longest Journey. The Longest Journey зараз знаходзіцца на першым месцы, які чакана перагнаў... не, пачакайце-ка. Розніца ў 100 пунктаў. Не перагнаў яшчэ. Ось, затрындзеліся наконт камедыі. Ось, засталося 4 хвіліны, у нас ёсць яшчэ час на галасаванне. Чаму зараз? Ну, пачакай, а дзе ў нас зараз XCOM? Як далёка ён? Мне падаецца, даволі нармальна яна яго закінуў. Ён ужо на такім дасяжным месцы, нават на 6-м. Неблага. The Longest Journey. Глядзі, якая штука. Каб перабіць, табе патрэбна не толькі дагнаць, табе патрэбна набраць больш. То бок, The Longest Journey 100, нават калі ты параўняеш, табе патрэбна перагнаць яшчэ трошечкі. Вось, таму што калі ты даганяеш, лідар усё яшчэ застаецца на тым жа самым месцы. Ось, зараз Kingdom Come усё яшчэ на лідарах, нягледзячы на тое, што колькасць аднолькавая. Так, бойка за першае месца. Я зараз спецыяльна трохі прыпынюся. Буду назіраць, як падзеі будуць адбывацца ў нас. Я спадзяюся, ўсё нармальна спрацуе з канцом галасавання, таму што ёсць невялічкая праблема, нешта змянілі з выключэннем узнагарод. Альбо зламаўся стрымер-бот, які мне трэба будзе аднавіць, можа, ў гэтым праблема. Магчыма, канец галасавання спрацуе не так, як чакалася. Паглядзім яшчэ. Можа, мне асабіста прыйдзецца нешта выключаць. Я таму жадаю зараз за гэтым паназіраць. Спадзяюся, ўсё добра будзе. Вось. У нас усё яшчэ атрымліваецца, што на першым месцы Kingdom Come. Магчыма, хтосьці набярэ дастаткова поінтаў і перагоніць. На другім месцы. На другім месцы The Longest Journey літаральна на той же самай колькасці пунктаў. Даволі ззаду, але калі хтосьці прахаваў 5000 пунктаў, усё яшчэ можа дагнаць, знаходзіцца Firewatch з 28 300 поінтаў. Засталася хвіліна 20 до канца стрыма, выбачце, до канца галасавання. Я пакуль пратрымаю. Ну, я жадаю, бо калі гэта не спрацуе аўтаматычна, я не тэсціў пасля папярэдняга тыдню. А аднаўленні прыляцелі вось якраз, ну, па тыпу ў канцы, мне падаецца, ў пятніцу, альбо ў суботу, нешта такое я ўжо бачыў змены з узнагародамі. Усе забыліся пра анекдот. Ты не забылася, як мінімум.
Полторы гадзіны на адном, полторы на... Добра, я прачытаю гэта паўнасцю. Полторы гадзіны на кідай камень гэта Kingdom Come. Полторы гадзіны на All Long Johnson. The Longest Journey. Не, ўсё яшчэ па 3 гадзіны на кожны. Хто б не перамог? Яшчэ 100 на Kingdom Come. Kingdom Come замацоўваецца на першым месцы. Застаецца 15 секунд. Яшчэ апошнія секунды цікаюць. Яшчэ ёсць магчымасць. Невялічкая зусім. Угу. Пераможца Kingdom Come. І у нас ёсць... Так, усё добра спрацавала, узнагароды, якія павінны былі выключыліся, астатнія узнагароды... Так, Юкаман закінуў апошні момант. Так, вы паглядзіце. Добра. Трэба з міцера клікаць, закінуў камень у спіс. Ну, паглядзім. Я не ведаю, калі ў яго не атрымаецца, заўсёды ёсць магчымасць паглядзець у запісу, таму нікуды гэта не падзенецца. Вось. Добра. Я тады Kingdom Come пастаўлю запампоўвацца сёння. Не, ён у мяне ж запампаваны. Не, ўсё добра, я нават яго запускаў, правяраў. Захоп адзін я толькі не праверыў. А мы працягнем зараз пакуль далей пакутаваць у Darkest Dungeon. Як у нас па справах? Мы збіраліся набраць, нам трэба палепшыць зброю. Каваль. У нас ёсць два персонажа, якія пойдуць зараз у падзямелле. 3 нават персонажа мы можам узяць у падзямелле, якіх ёсць першы ўзровень. Добра, а ты у нас арбаўніца магіл, ёсць для цябе спецыяльна, вось гэта звычайная. Оп, добра. Так, гэта для забойцы, толькі для забойцы. Вось он наш забойца, яму даем вось гэта. Гэта для дрэсіроўшчыка, але дрэсіроўшчыка у нас няма. Так, ёсць гэта ці карысна гэта ухіленне. Ухіленне неблагое. Хуткасці так дрэнная. Давайте вось так зробім для гэтага персонажа. Рабаўніца Лара Крофтауна. Лара Крофтауна. Чаму? Гульня, чаму ты яшчэ націснуў? Што ты робіш? Лара Крофтауна. Дзякуй. Нешта там хаваецца ўвогуле літаркі, ладно. Так, з нашай камандай у нас ёсць вось гэты крыжак, якога мы ўзялі літаральна зараз. Ён у нас будзе ў першым радку. У нас ёсць стралок, разбойнік. Так, разбойнік. Правильно, клас назваў. Адзіны персонаж, які можа лячыць у нас з усіх, акрамя адзінай вясталкі, якая зараз п'е ў таверне, гэта вось гэтая арбалетчыца. Ці магу я нешта зрабіць з ёй? Не магу, мне падаецца. Так, добра. Альтэрнатывы яшчэ ўзяць каўку з атрутамі. І гэта можа быць неблагі варыянт, магчыма. Так, яшчэ раз я збяру каманду тут, у гэтым месцы. На першы радок дакладна ты. На Лара Крофтауна, ты у нас на які? Ты ідэальна табе падыходзіць другі радок, я так бачу. Тады ідзе яна. Абавязкова ты, таму што нам лячэнне патрэбна. І зараз пытанне, альбо ўзяць, што такое рассыпанне, мінус 5 урона навыкі далёкага бою, не дазваляецца гуляць у азарныя гульні, і Светка не будзе ўдзельнічаць у малітоўнай дзейнасці. Моцны чэрэп, плюс 15 сопротивлення глушэнню, хуткія рэфлексы, высокая хуткасць, авантурыст гушчараў, мінус 20% урону над стрэсу ў гушчары, пустая кроў, сопротивлення атручванню. Неблага. Каўка, што ты маеш у нас? Забойца людзей,
супраць чалавека, светлаадчувальнасць мінус 10 урону, калі паходня больш за 75%, і нязграбнасць мінус 5 ухілення. Я думаю, для таго, што гэта будзе рызыкоўны паход наш, ну так, плюс-мінус рызыкоўны, я бы лепей узяў тое, што я дакладна ведаю, што спрацуе, таму возьмем разбойніка, ён не рабаўнік. Так, і вось гэтую каманду мы зараз будзем паляпшаць. Ты, у першую чаргу, грошыкі патрацім, далей змоцнены арбалет і закладзеныя латы. Што такое закладзеныя латы? Што гэта азначае? Так. Разбойнік. Табе крамянёвы пісталет і ржавы клінок. Ну вось, будзе універсальны пісталет і лязо. Няблага. Паношанае паліто будзе трывалае паліто. Падабаецца. І ўсё, я не магу палепшыць гэтых нашых. Можа быць, зараз адзінае, што я магу... вось палепшыць навыкі. Давай-ка ты, табе палепшым лячэнне, якое будзе лячыць. Узмацненне цэлі плюс 24% атрымліваемае лячэнне. Давайте возьмем. Бо тады, яна у нас як лекар у асноўным ідзе. І для яе вельмі важна будзе... Наколькі гэта лепей? Меткасць падвышаецца, снайперскі стрэл другого ўзроўня, крыт таксама. Але адзнаку яна ставіць сама не можа, так? Вось, у яе ёсць такая магчымасць. За грошыкі адчынілі навык. І вось так зробім. Я грошыкаў зараз прасачу. Так, вось, давайте ад гэтага пазбавімся і паставім вось гэта. Яна тады сама сабе метку паставіць, гэтую. Пазначаць будзе цэль. І сама будзе страляць па ёй. Больш крыта і больш урона. Калі патрэбна, ад яе пашкоджанні будуць. Ты у нас. Мне падаецца нармальна і так. Парэз вены ёсць там... Вось гэта... Што гэта у нас? Дальні бой, прыцэльны стрэл. Пакінуў. Ты у нас. Ёсць нешта такое, што лепей узяць, чым атрутны хітрык. Вылічае, лечыць рэчы, паляпшае. Толькі адзін раз забой. Атрутныя дроцікі знікнуць у цені. Я думаю, ёй можна набыць нешта яшчэ. Напрыклад, вось гэты выпад. Яна у нас пойдзе ў які радок? Яна у нас пойдзе, мне падаецца. Я напужаўся, сам сябе напужаў. Так, бліскучая кінжала я вось гэтую возьму. Яна у нас... у другім радку. Так, альбо кінжал, альбо кінуць кінжал. Што лепей? Супраць пазнакі і атруты лепей. Сопротивление кровотеку поднижая. Ну давайте... тут по 2 цели, а тут по одной. Меткость. Модификатор урона минус 10%. Я возьму блескучее... Не, возьму все ж таки кинуть кинжал. Зараз. Решение. Где у нас? Ось ты. Заменяем знікнуць у тени, потому что гэта адыход на две позиции, а ёй не тое, каб гэта патрэбна было. Ну вось, ну і з гэтым набором пойдем. Ну неблага. Неблага. Пу-пу-пу-пу-пум. Что яшчэ? Мы можем отправить, у нас есть яшчэ месца, куды отправить кагосьці. Альбо адчыніць яго можа. Мне падаецца, няма. Так, не хапае ресурсаў. Хочацца зрабіць яшчэ што-небудзь, каб я быў упэўнены, што яны перажывуць наступны паход. Але мне падаецца, лепей я і не зраблю. Гэтыя мне не патрэбныя. Ну і добра, пайшлі тады. Рызыкаваць жыццём сваім. Ёсць нешта. Вось яшчэ... Что можно повесить, вот эту, плюс 5 меткости, минус 2 ухиления. Не, для моего походу не. Вось. Мы готовы, можно набираться. Як звычайно набираемся шмат походин. Альбо факелу. Так. Пум. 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 И... Ну, все.
Я думаю, так. Ну что, подохнем зараз. These salt-soaked caverns are teeming with pelagic nightmares. They must be flushed out. Якая мапа цудоўная, вы паглядзіце, мне патрэбна увесь шлях направо зрабіць, увесь шлях потым налево. Ну, ладно. Хаваны реліквіі, If only партрэт. treasure could staunch the flow of Чаму такі кароткі? А, это літаральна corruption. в одну клетку пірат. Так, у нее есть отрутные дротики. У нее есть кидание кинжалу у цель больш пашкоджання супраць таго. Хто отручаны. Таму кідаем у одну цель, атруцілі яе і будзем у яе ж потым страляць. Так, ты у нас. Ты можешь адзначыць снайперам кагосьці. Давайте вось гэтага. Метка будзе. І потым на наступным ходзе яна будзе у яе страляць. І калі ўсё пойдзе, як я планую, мы зараз разнясем тут просто. А, адзіная рэч. Я ж малайчына. Я так сачыў, што ўсё добра адключыцца, што галасаванне вам назад не ўключыў. Выбачце. Давайте-ка Kingdom Come хутенька отправляется у нас вниз. Добра. На першым месцы застаецца The Longest Journey. Ёсць. Гляджу у свой бот. І... Усё спрацавала як патрэбна. Я не ведаю, у чым была праблема ў папярэдні раз. Ну добра, усе ўзнагароды з'явіліся. Мы на месцы. Натхняны крык. Вылечыць стрэс, здымае і паходню падвышае. Небяспечная рыбалка. Згодны. Ашаламляльны удар. Давайте будем ашаламлять. Мы же ашаламляльныя. Ось зараз яна можа кідаць кінжал, і у каго лепей супрацьпазнакі альбо атручванне. Ну давайте супраць атручанага. Вау. Працуе. Так, крывачок. Блага. Але не, там слабый крывачок. Халяра разбил. Вау. Ну вы поглядите, просто выносим. Кайфы. Ну мы же тут порвем все. Кого нам бояться, правильно? Мне падаецца наше то, што мы зброю лепей узялі, гэта вельмі дапамагае, але у нас далёка не ўсе моцныя, у нас усе яшчэ збольшага яны, мне падаецца ж гэтага першага ўзроўня, нулевога нават ўзроўня. Так, палова, вось гэта рыбаўніца і крыжак, яны слабыя яшчэ. Так, рыбны ідал. Каля гэтай статуі пакланення адчуваецца дзіўная прысутнасць. Святая вада. Узмацнение. Плюс 18 урону да лагера. Ну, як я гаварыў, што хутчэй за ўсё гэта звязана неяк з півам. Так, тут бойка адразу будзе. Ну, вы паглядзіце. Гажунчыкі якія. Паўтараем нашыя камбінацыі ўсе. Чаму толькі адзін? Гэта смок ты перадракаеш, гэта так і будзе. А чаму па ім што? Не працуе ўвогуле... Так, атрута абарона 75.
Бо ён амаль не атрымлівае ніякіх пашкоджанняў, я так разумею. Правильно? Давайте на лечении сконцентруемся зараз. Магчыма, варта атрутай зараз вось гэтыя... Эй! Ты што робіш? Ну так ты свае цягне. Вы ачмурэлі? Іу. Так, ну... Застрэлім, можа, вось гэтага? Зараз пазбавімся, бо яны аглушэннямі у нас будуць душыць. Ну вось, вы паглядзіце. Я так усе свае хады прапушчу. Так, за яе зараз мы займемся атручваннем ворага ў першым радку. Таму што мне падаецца, атрута будзе праходзіць, нягледзячы на тое, што ў іх нейкае супраціўленне моцнае атакам фізічным. Я так разумею, што атрутай мы іх усё роўна нармальна прабіваем. Плямістая ліхаманка. Што ты такое? Мінус 50% супраціўлення атручванню. Ага. Окей. Давайте яшчэ подлечымся тут. The blood quickens. Гэта цмока, яны проста ўсе збеглі з французскага рэстарану, я ўпэўнены. Так, на нас амаль наклалі нейкую хваробу яшчэ раз. Хутчэй з японскага. Ну вось гэта тентаклі вы так дакладна, я гэта ўпэўнены. Ну, куды ты ухіляешься? Вяртайся назад. The death by inches. Confusion, nerves, and panic. Так. Мінус 40. Яны атручваюць даволі непрыемнай рэчу. Сопротивление, ага, дзякую вялікі. Надеюсь, это труд ты помрешь. Тебе здоровья. А, у іх літаральна амаль ніякага здароўя няма ў гэтых, ну, смоўжаў. Просто праблема іх у тым, што яны блакуюць 75% любых пашкоджанняў, акрамя атруты. Атрута працуе, як я і планаваў. Так. Continue the onslaught. Destroy them all. Так, непрыемнае пашкоджанне. Давайте паядзім трошки. Альбо спыніць крывацёк. Это будзе 6 пашкоджанняў, гэта будзе 4 пашкоджання. Давайте ўсё ж таки павязку выкарыстаем. І трошки паядзім. Ухіление, хуткасць, сопротивление. Блин, ну такое сабе. Нам 3 раунда трэба вушкацца дзесьці. Да прыемных па... Ну, на жаль, Цамакавічы зараз адчувае. Так, застаўся яшчэ адзін раунд. Можем тут... Ну, добра, я так разумею, мы нічога з гэтым не зробім. Трэба ўваходзіць далей. Так, поехали в битву. Так. І мы можем атруту кинуть на кого-то сзаду. Яны ўсе аднолькавыя, таму якая разница? Розница. Правильно?
Мы просто будем бить. Ау. Яны нормально так пробивають, я вам скажу. Атруту на одного кинули, потім я його кинем кинжалом. Далей, що ми зараз зробимо, гэта будем станіць якомога больш. Таму што калі яны застанены, яны нічога не робяць. І я не атрымліваю сабе ўтвар. Кидаем кинжал, і ён ухиляецца. Ну, вядома, чаго я яшчэ чакаў, правильно? О, кайфуй. Працягваем лечыцца. Танц працуе? Удобненько. Ну, яшчэ раз кинжал. О, неблаго. Толькі колькі гэта? 2 пашкоджання, калі ў яго 3, я так разумею. Ну, то бок ён перажыве зараз. Угу. Давайте паспрабуем. Калі пашанцуе, ён зараз 2 заб'е. Ха-ха, кайфы. Пашанцавала. Ну, справляемся, але не только каб добра. У нас самае непрыемнае гэта тое, што у нас скончваецца здароўе, якое мы не можам неяк нармальна вяртаць. Потому что что? Потому что у нас нема ніякага лекара. Так, ключ. Куфр пакрыты ракавінамі. Давайте. Нічога не зрабіў. Окей. Можа сысці. Так, мапа. Угу. У пакоі наперадзе нічога няма. А по дорозе мне не показывает. Ты у нас хто? Марскі шаман. Марскі шаман, атрымай, калі ласка, вось гэты ўтвар. Не атрымаў. Зараз у нас не так яны зноў паабдымаюць. Ау. Так, атруту можа. Дзякуй вялікі. Ёсць. Ад аднаго пазбавіліся. Як жа добра ідзе справа, м? Ну, ўсё роўна не ў плюсе па нашаму здароўю за кожную бойку, таму што атруты розныя, вось гэта ўсё. Але справа ідзе няблага. Мы можам тэоретычна ўзяць і паесці. У нас ежы з запасом. Давайте рыцару гэтаму. Вось так. Яшчэ плюс-мінус кампенсавалі нашыя страты. Ну так, тут нічога няма. І нам зараз далёка назад. А ці будуць яны памятаюць, што яны дагэтуль елі? Не, яны не будуць, яны такі па тыпу: а, давай. Каточки. Оп. Кинули отруту у яго. Я спадзяюся, яму падабаецца.
ever hidden. Не трапив. Так, якби так. Угу, натхняльны крык. Трошки лечыцца, але гэта ўсё херня. Не, трэба станіць. Это менш пашкоджанняў нам. Марскі брыз? Што ты? Ты яго лечыш? А ну, на табе. Трымай. Кинжал у твар. Какие уже неприемные, блин. Эй! Что ж з вами робить-то? Давай палишь меня. О, крык. Ты можешь кинуть, в принципе, вось у гэтага отруту. Потому что той загине от отруты и так. Я ў іх хату прыйшоў, спачатку яны прыйшлі ў нашу хату. Нас адтуль выгналі. Сквотары, карацей. Альбо як яны там называюцца. Во. Скумбрытары. Там брыдотная лакацыя, нават горш за лакацыю з крывасосамі з дапаўнення. У сэнсе брыдотная ў знешнім выглядзе ворагаў, альбо брыдотная ў сэнсе механікі таго, што яны атручваюць там вось гэта ўсё. Опа, реліквіі. Яшчэ здабыча. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Ага. Працавала выведка наперад. Ворагі вельмі трывалыя і моцныя. Угу. Мне зараз дапамагае тое, што ў мяне удалая каманда для гэтага. Плюс-мінус. У маёй камандзе адзін недахоп гэта таго, што не хапае лячэння. З плюсаў гэта тое, што я магу атручваць, тое, што я магу станіць. Лепей было бы, калі б станаў было яшчэ больш, і атруты было яшчэ больш. Таму што ворагі гэтыя фізічнымі атакамі там здароўя занадта шмат. Іх бы усіх просто станіць бясконца і атрута іх закідваць. Каб яны мяне не жерлі. А, вось, голад. Захацелі паесці. Так, жудасны карал. Ёсць нешта дзіўнае ў гэтым карале. Мне падаецца, гэта трэба лекавыя травы, альбо... Ну, ось. Угу. Атрымалася, правильно. Обія выдалілась. Вау! Такое магчыма? Ну, плямісту лихаманку яны нам не прыбралі, на жаль. Я бачу пастку. Якую мы прыбралі? Атрымліваецца, толькі ў апошнім пакоі знаходзіцца апошняя бойка, да якой мы дайдзем. Я спадзяюся, па дарозе не будзе ніякай яшчэ. Тады мы зрабілі гэтую лакацыю. Пастку пропустили. Ну, спадзяюся, ўсё добра будзе. Ну, яны... О, добра. Гранатску, добра. Крывачок, а ты слабы? Крывачок 50% сопротивления. Неблагое. Ну, давайте, паспрабуем, можа трапім. Крывачок на 2, і ён не памрэ. Паскуда. Лячыць альбо забіць. Я думаю, забіць зараз важней. Калі я ўсё правильно плюс-мінус распланаваў, то мы зараз вырубім некалькі цэляў даволі хутенька. Мне яшчэ пашанцуе. Гэта памрэ проста на наступным сваім ходзе. Гэта не праблема.
шмат дастаецца нашай арбалетчыцы, але гэта таксама трымацца магчыма. Ёсць. Кайфы. Зараз арбалетчыца, калі яна яшчэ добра трапіць, то яна можа вось гэтага вынесці. Удала. Вы паглядзіце. Раз. Гэта зараз ад крывацёку таксама загіне. Ну што за буські, а? Вы паглядзіце просто. Майстар. Ух. Так, мы пакуль не сыходзім, трэба адчыніць. У мяне няма ніякага ключа. Ну, такое сабе. Удала? The pungent odor abates. The things are driven back for a time. Узроўні рашучасці. Пункты рашучасці ў сваю чаргу вызначаюць узроўні рашучасці героя. Узроўні рашучасці прадстаўляе ветэранскі вопыт героя і непасрэдна дзейнічае як устойлівасць да стрэсу супраць жаху, якія сустракаюцца ў падзямеллях. Герой з нізкім узроўнем рашучасці, які спрабуе выканаць заданне больш высокага ўзроўню, хутка разбурыцца пад неймавернымі стрэсамі. Вядомы махляр, не дазваляецца гуляць у азартныя гульні ў горадзе. Добра. Анемія. Мінус 10% супраціўлення крывацёку. Нудзільшчык даспехаў. Мінус 20% кошт паляпшэння брані. Іераманія. Выпрабоўвае рэлігійнае бачанне ізман. І супраціўленне хваробе. Неблага. А ты што тут робіш? Я же адключаў. А, не адключаў. Гэтага хлопца я не адключаў. Так, памятаю. Яго DLC. Так. Атрымліваецца ў мяне. Блін, у нас усё яшчэ не хапае персонажаў, якія могуць лячыць. Вось сур'ёзна. Ты можаш лячыць? Баявая медыцына 1-1. Лечаць атручанасць і крывацёк. Што там за памылка была? Літаральна тое ж самае. Там просто вось гэты тэмплейт, карацей, паказваецца. Але гэта быў гэты DLC. Гэта быў персонаж. Я забыўся, як ён называецца. Такі з цэпам трайным. Мазахіст. Спадар мазахіст. Самабічавальнік? Нешта такое, так. Ён ідзе з DLC, і ты прапанаваў яго пакінуць, і я яго і пакінуў. Так. У нас ёсць лячу-калі-качу, і з ёй мы можам пралезці і паспрабаваць на наступны ўзровень падзямелля, калі ў нас збярэцца прыстойная каманда. А прыстойная каманда гэта будзе Крынгак, Цмакавічы, лячу-калі-качу, яшчэ кагосьці можна даць, вось Дісмаса яшчэ. А ці ёсць магчымасць яшчэ што-небудзь палепшыць? Мне падаецца, навыкі і так добра. Ну і там я будынак не палепшую ніяк. О, тут можна горн зрабіць. Можа адправіць кагосьці на лячэнне ад хваробы якой-небудзь. Вось цябе, напрыклад. Тебе хвароба, якая урон ад стрэсу падвышае на 30%. Клопаты 750. Ну, не той каб шмат. Так, тебе таксама ёсць хваробы, але іх мы не палечым. О! Блін, было паляпшэнне на зніжэнне кошту. Зніжае выдаткі на лячэнне станоўчых рыс, выдаткі на лячэнне негатыўных рыс.
Клетки пациента. Павелічэнне колькасці слотаў для медицинских палат на 2. Experimental techniques and tonics Вось. can overcome things a sharpened Можна sword яшчэ cannot. Лару Крофтаўну пасадзіць сюды, альбо у каго горш стан. У цябе плямістая ліхаманка, это сопротивление отрушванню, а у цябе ой, вось гэта чырвоная чума. Крывацёк, максимальный запас здоровья, крыт понижается. Полная херня. Падабаецца. Так, і ад дрэнных рыс. У нас была вельмі непрыемная нейкая рыса. Ну, крыптаман, якога мы зараз адправім у Фобія руін. Ну такое. Не будем. Марсі сумлення несе скрушальную вину учынкаў сапраўдных і выдуманых. Окей. Апантанасць набыццём ведаў. Не толькі моцна мне перашкаджае, мне грошай столькі не будзе. Зараз я яшчэ паляпшэнне рознае набяруся і ўсё. Скончыцца мае грошыкі. Так, зношаная тканіна і латы. Замяняем. О, падабаецца. І у нас цмакавічы. Твая чарга. Кинутая сякера. Мне падаецца зноў нешта не тое. Не вельмі падыходзячы назву, там хутчэй за ўсё нешта не тое. Можа, не ведаю. Адноўленая сякера, добра. Жорсткая скура на скуру з прашкамі. І вось у нас у цмакавічы ёсць лепей зброя. Крынгак. Яго пабіты доўгі меч на доўгі меч замяняем. І ржавую качугу на просты качугу. Грошыкі ўлятаюць шандзец. Тут у нас уже ўсё паляпшана. І, ну, можа каўку яшчэ? Каўка, не паляпшана. Мяшочкі і нашытыя мяшочкі замяняем. І адзенне лепей. Кайфы. А чаму у тебя ўсё так добра? Байнард. Чаму ты ў такім добрым стане ў параўнанні з тваім крынгаком, сябрам? Давайте яго возьмем на гэты паход. Якія добрыя касцюмы. Так, гэта тэатр. Не бянтэжся, усё добра. Гэта касцюмеры зараз яшчэ гэта масовачка зараз прыбяжыць. Яны будуць з кіпцюрамі, там клыкамі, гэтым самымі з клыкамі, это ўсё, а ты гэта масовачка, усё ў парадку. Галоўнае не бянтэжыцца. О, для гідота у нас ёсць прадметик. Дзе наша гідота? Вось он, адчувае зараз. Натрымай. Так, ну што? У нас жа няма там нічога добрага. Так, у нас нічога добрага тут няма. Галоўнае, што дазваляюць сабакам праходзіць. Так. Слухай, тут ёсць дрэсіроўшчык, ён з сабакам. Калі трапіць, мы можам яго ўзяць і з яго зрабіць паўзучыссіма. Так, наша каманда. У руіны мы не пойдзем, таму што вось гэты хлопец баіцца руін. Але я жадаў бы кудысьці на такі нармальны заход пайсці. Не, лепей ўсё ж такі пойдзем у гушчар, хутчэй за ўсё. Мы там не былі, а нам зноў нейкая херня патрэбна, нам гербы патрэбныя, так? Хтосьці дае гербы? Бухта дае гербы. І рэч для дрэсіроўшчыка. О, рэч для разбойніка. Няблага. Ухіленне, разброенне пасткі. Гэта для забойцы. Супраціўленне перамяшчэнню і сам перамяшчае лепей. Давайце ў чарвяточыну. Яна дае нам грамату і дасць шлем, які можа нам быць карысным. Там уже як пашанцуе. Так, і у нас Бейгнард. Малайчына.
Будь на месцы, никуда не сыходь. Замест на лекаря я вам поставлю лячу, калі хачу. Калі качу, выбачце. І сюды у нас Дисмоса можна адправіць, чаму б не? Толькі я бы, можа, падмацаваў кагосьці, напрыклад, Смакавічы. Страх перад нячыстым, дакнаманія. Ну, давайте Смакавічы поставим на гэты радок. На гэтым месцы у нас Лара Крофтаўна. Але мы можам таксама яе замяніць на штосьці. Калі замяняць... А давайте каўку возьмем. Во, давайте каўку на апошняй пазіцыі. Смакавіча, ты нормально працуеш з другой пазіцыі? Так, другая пазіцыя падыходзіць. Добра. Пазіцыя нумар 2. Каўка. У нас каманда літаральна, акрамя самага калі б у нас чамусьці крынгак не ляснуўся неяк моцна, мы бы яго бралі. Але чамусьці вось яго сябар у добрым стане, нягледзячы на тое, што пару разоў ужо хадзіў па зямелле. Возьмем яго і такой камандай пойдзем. Зноў набіраемся ўсяго. Ну і няхай. Грошы амаль скончыліся, вы паглядзіце. Ну, хутчэй за ўсё за мае ўсе выкарыстоўванні па тыпу ўзяў і пайшоў і набыў шмат прадметаў. Ну, у сэнсе паляпшэнняў для прадметаў. Грошыкі я люблю. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. А чаму у тебе ухіленне упало? Лячу, калі хачу. Чаму табе не падабаецца? Мінус 5% на ўсё заданне. Ну, табе ж няма ніякай... Табе ж нормальная. База броня мінус 5 гарадок. Не разумею. Просто у яе няма такога ж, каб ёй не падабалася у горадзе. Можа, гэта дэбаф самой мясцовасці? Я нешта такога не памятаю. Ідем далей. Ау. Моцно? Ну, непрыемна так. Рыдлёўка скончылася. Толькі одну взяли. О, і рыдлёвачку знайшлі. Але запозна ўжо. Зараз усю тэрыторыю так агледзім. Павучки. Што я з вами магу зрабіць? Аглушыць? Трэба было лячыцца. Ну ладно. Я адзіна не падумаў. Калі гэта павучки, то атрымліваецца, што ніякага сэнсу у гэтым самым. У атруце супраць іх, ну гэта такое сабе, я так разумею, правильно? А не, атрута нормальная. Не той, каб вялікі супраціў. Ну давайте атрутим. Ухиление. Эх. Адзіную яшчэ рэч у горадзе забыў зрабіць. Мы ж маглі сабе палепшыць навыкі. Ну ладно. Напрыклад, лячэнне было бы абавязкова просто 100%. Эй, што вы ўсё яго б'еце? Ён жа адзначаны. Ну так, логічна. Не-не-не-не-не, не загинай. Дзверы смерти пачаліся. Зараз пачнецца чарга смерцяў. Slowly, gently. This is how a life is taken. Another abomination.
cleansed from our lands. Так. Нікуди не рухаємося. Remind yourself Стой на that місце. overconfidence По протиядію is a slow and прийняли. insidious killer. Так, двери смерти, давай, ну, придется есть. Вариантов не только в шмат. Кривавячий кулон, тільки для варіантки, звичайно, плюс 15% до шансу навика кривотек. Окей. Пожалуйста, не загинай. Будь там, где стоишь. Ці має ён страхоўку, а... Та! Мае! Гэта ж тэатр, ну, ўсё ў парадку. Ніякіх... Нішто не пагражае яго жыццю. На ўсё заданне у яго меткасць, урона, хуткасць і урона стрэсу падвышаны. О, разбойнікі. Я ўжо разлічваў, зараз мы пабачым кагосьці з гэтых павучкоў зноў. Soothed. Sedated. О, я не тое кінуў, я кінуў аглушэнне. Ну, таксама неблага. Ау. And now the true test. Hold fast or expire. Толькі не пашкоджанне. Толькі не пашкоджанне. Перамясціць аднаго аглушэння. Варожая група забіць усіх. А, знішчыць усе трупы. Чумная граната, я вось гэта хацеў закінуць. Задні радок. Не-не-не-не-не. Уф. Смакавічы. Трымайся. Their formation Забіў is яшчэ. broken. Maintain the offensive. Смакавічы жывы. Не. Усё ў парадку? Усе жывыя? Ніхто не загінуў? Press this advantage. Give them no quarter. Так, выбор альбо лечыць камку, альбо смакавічы. Я возьму калку, потому что калі яна яшчэ апынецца каля дзвярэй смерці, то у нас будзе два персонажа, у якіх будзе дебаф гэта вісіць. Можа пратрымаецца так. Будем спадзявацца. Great is the weapon that cuts on its own. Her death Атрымалася. reaches. Крывавая подвеска незвычайная. Плюс 30% сопротивления кривотеку. Давайте зараз сопротивление кривотеку подвысим нашему Цмакавічы. Ежа у нас амаль не засталося. Потому что мы поели, альбо чаму? Куды у нас поделася уся ежа? Давайте Цмакавічы пояси. А калка у нас нехай повязкой прикрыется. О, яшчэ павязачка ёсць. Добра. Нам трэба глядзець 90% пакояў. Оу. Не есть, атрымліваеце 20% урону, плюс страты ад стрэсу. Ау! For such a little thing. Гэта ў мяне... А куды ў мяне падзелася ежа? Я ж браў шмат. Няўжо я так шмат з'еў за один заход?
Вось зараз пад пытаннем, ці варта ўвогуле ісці далей. Любыя пашкоджанні могуць забіць цмакавічы, плюс у нас шмат стрэсу. Мне падаецца, трэба сыходзіць. У нас ёсць... Колькі у нас? У нас ёсць золата трошки. Нормально так золото, насамрэч. Давайте сходим. Агенту гэта не спадабаецца. Ну, що рабіць? 4,455. Усё роўна няблага. Вельмі няблага зарабілі. Сетіёманія. Апантанасць ежай. Апошні ўздых. Плюс 1 хуткасці, калі здароўе ніжэй за 50%. Слабая тяга да жыцця. Мінус 10% супраціўлення смяротнаму удару. Забойца містыкі. Ага. Супраць містыкаў яшчэ пашкоджанняў больш. My obsession caused this great foulness, and it is shameful that I must rely upon you to set it right. Я трошки засядзеўся. Сам бульбаманія. Я такое не бачу. Я зараз гляджу на гадзіннік, разумею, што падзасядзеўся. Неблага, але я так разумею, што DLC-шкі рэальна, альбо мне не пашанцавала вельмі моцна, альбо што, альбо я забыўся, як гуляцца ў гэтую гульню настолькі, што я просто рабіў усякую халяру невядомую, але зараз значна прасцей. У нас дагэтуль было літаральна кожнае заданне, мы прыходзілі з нічым. Мы вярталіся хутчэй. Мы набіралі шмат грошай, у нас было даволі шмат грошай. Але складана было зрабіць хоць нейкае заданне. Зараз мы іх робім па большасці. Гэта першае заданне, якое мы не скончылі, мне падаецца. Астатнія мы скончылі, і больш за то, у нас ніхто не памёр. У нас усе персанажы паляпшаюцца толькі пакуль што. Вялікая розніца. Складанасць тая ж самая. Вось, адзінае, што я назваў маёнтка прадзяўбаў, калі я ствараў яго. Тут гэта лёгка. Вось, добра. Давайте я пагляджу, хто у нас чым займаецца, і адпраўлю вас далей. У нас ідзе. Багема гуляе у ремейк Life is Strange, я так разумею. Лепус гуляе у Condemned, Criminal Origins, і Артур Дзіве гуляе у Helldivers 2. Таму абірайце. Я вас сёння закіну. Давайте Лепусу. Мне падаецца, даволі даўно на яго не закідваў. І, калі што, заходзьце да Артура і Багемы. Зараз вас перадам. Так, вось ён Лепус. Дзякую вялікі, што прыходзіце. І... Пум. Рэйд пачынаецца. Прылятаем, пужаем яго.